Вітаю вас, мої шановні. Адзінае толькі незвычайны у нас пачатак. Павінен быць чорны экран, я пакуль што не бачу, каб ён пачаўся. О, пачаўся, на ютубе ўжо ёсць. Гэта добра. Зараз твіч яшчэ прагрузіцца. Там і пачнем. Так, ёсць. Ёсць і тут, ёсць і там. Пачынаем з чорнага экрану, каб нічога не прапусціць. Як і абяцаў, учора нічога я не глядзеў. Так, бо учора была серада, мы гулялі у качку, у Лонгдерк. Ось, і... Так, все бачу, картинка ёсць. Выдатна. Ось, і такім чынам мы адклалі гэты візіт у танкі. І я думаў сабе, насамрэч, што ўчора вечара я проста адчыню, пазбіраю ўсе гэтыя, як называць, падарункі, што там павінныя былі даць. Вось, то і такім чынам сёння ўжо паўнавартасна пагуляць. Але ж на стрым зайшло ажно 3 чалавекі, якія былі ўражаны тым, што мы не ў танкі гуляем чамусьці. Вось, і запатрабавалі. Новае лога заўважылі, дарэчы. Не, дзякуй. Нам гэта не цікава. Калі што на афіцыйным канале танкаў гэта ўсё можна знайсці. Гэта вось. Промо-ролікі. Так. Чамусьці гэта толькі для навічкоў. Давай паглядзім, што мы можам. Што ў нас ёсць. Нам усё роўна, нягледзячы на тое, што мы не навічкі. Нам даюць магчымасць пракачаць. Так, маусом мы займаліся Панзерваген, пазар-вагон так званым. Гэта я хацеў асабіста прайсці, таму што вось гэтыя 3 танкі яны цікавыя. Мне падаецца, ці штосьці з гукам не тое ў самой гульні. Ну добра, 10 мільёнаў, 15 кабонаў дадалі, штось тут медаль нейкі 2-0, 30 дзён. Дакладна. Так, гэта у нас бонусы, які былі звычайныя, трэба будзе яшчэ і звыкацца з новым ангарам. Не тое, каб яно ўражвала, дарэчы, як яно выглядае зараз. У сэнсе таго, што ўсім так менавіта выглядае. А з элементамі кіравання, з усім гэтым. Так, павяртаемся. Павяртаемся сюды, каб атрымаць узнагароду. Адну толькі галіну яны даюць нам пракачаць. Піса 7-го можа. Бо ён не надта добра выглядае зараз, а уявіце сабе, што рандом змяніўся. Быў рэбаланс, давець, што не ведае, рэбаланс быў. Хаця, з іншага боку, мне вельмі цікавая гэта КР-3. Я бачу, як ім гулялі на азіяцкім гэтым серваку. Ён, ну, можна сказаць, што не майго тыпу геймплей, але, тым не менш, усё можа быць. Трэба падумаць, усё ж такі можа быць. Каб не выкачваць гэта, я не памятаю, 257 у мяне там быў у ангары, правда ж? Адзінае, што трэба не ў ангары, у сэнсе даступна для набыцця. Застаўся толькі ІС-7 і потым ужо КР-1. З іншага боку можна і стрымы ладзіць, правда, па ІСу-7. Будзе цяжкавата, але тым не менш. Гэта, мабыць, цікава як для пракачкі, як у якасці контенту. Паглядзім, як будзе складацца, дарэчы, інфополе. А вось гэта мне цікава, таму гэта не чапаем. Так. Трансшенкрафте. Гэта што? Ой, Трансшен, боже. Ташенрад. Ташенрад у нас тут атрымліваецца. Мы качаем. Гриль не цікавіць, таму што сам гриль не цікавы. І кажу, што хірш, кефер гэты, ён таксама не адрозніваецца ад гриля. Таму мы з гэтым патрымаемся яшчэ. Давай далей. Гэта для контенту будзем рабіць, ладзіць стрымы. 432. О! 400, дайце ўзгадаць. 432. Што там было за ім? Не памятаю, што там на стрымах было. Шакал, мне падаецца, гэта штосьці іншае, правда? Чакайце, дзе шакал можа быць? Брейкер, контрейвер.
Дарэчы, вось гэты можа быць. Так, давай па парадку. Не трэба нам скакаць. Не вельмі цікавіць гэтая галіна. Так, тым больш, што яна пракачана. Т-803 таксама не ўразіў па геймплея. Паттан не ўразіў па геймплея нічого цікавага. Імбатабле можа быць па фане неяк, але мы лепш, мабыць, спачатку падрыхтуемся на MX-50B, каб рукі ў нас раслі з патрэбнага месца, а не з сракі. Перад гэтым вось гэтая цікавая рэч, але зноўку трэба прызвычаіцца да геймплею, побачат патрэбныя. Баджар. Баджар гэта цікава тым, што Тартойса знішчылі балансам, адсутнасцю баланса. Вось, а сам танк спецыфічны. Ці будзе цікава гуляць на гэтым? Сумняюся. Вось гэта, вось пакуль што топ для мяне, таму што увогуле гэтая галіна двух гэтых гарматных брытанскіх цяжкіх танкаў яна прайшла паўз мяне. І я і не качаў, не цікавіўся, але зараз Кану выглядае вельмі моцна у рандоме. То, можа быць, ёсць сэнс вось гэта ўзяць, але пакуль што засяродзіцца на іншых танках. Просто паглядзіце, колькі тут трэба пракачваць. Вывучаюся за такую мову французскую, але заёбуся. БЗ. БЗ вось гэта можна кінуць усё і укласць усё ў БЗ, дарэчы. Насколькі 93 000 толькі вольнага досведу. Не, шкада. 93 000. Вось БЗ, імба, БЗ хачу. Што рабіць, калі хачу БЗ? ВРВ, вітаночки. Вітаночки, шановні. Як майся? Так, ну, блин. Тому што вось гэта ўсё лайно. БЗ-75 соу-соу так гуляецца, а 79-ка выглядала на стрымах як імба. Не могу сказаць, што, дарэчы, механіка мяне прываблівае гульні на ім, але каб мець імбу у ангары, гэта ўсё ж такі прыемней, чым не мець. Я не зусім зразумею, у гэта ў мяне гук дублюецца, ці ў цябе гук дублюецца? А ну чакай. Не, у мяне не дублюецца. Не, у мяне не дублюецца. Усё на месцы, усё як мае быць. Штосьці там у цябе. Так, а вось шакал гэта КС-ка. Ну, шакал спецыфічны, вельмі мякенькі. Мне падаецца, бабаха яго будзе ой любіць. Ой любіць будзе проста і ў бок, і ззаду, і спераду проста. Такі будзе пенетрейшн яму. Ну, стерва не. Стерва, дзякую. Але гэты геймплей мне не вельмі падабаецца. Я качаў, дарэчы, толькі праз тое, што былі задачы, каб наносіць шкоду з без засвету. Ну, смысл то бок становіцца і ўсё. Так, я перазагрузім стрым і стала добра, то бок. А гэта ты на Твічы маеш на ўвазе? Гэта такі глюк, так? ВРВ. Штосьці не так было з гукам, тому што я не памятаю, штосьці такое было даўно падобнае. Так, выбачаюся. Тут, ну што, БЗ, імба, Кано Пернер, простой, каб не пакутаваць вось на гэтым лайне. Все астатняе мы ўсё роўна, калі будзем зараз гуляць, мы будзем брацца за... Ой, маць яго, як Ташенрат. Вось на яго. А, Леопард, бля, як я... Ой, як вам гэта сказаць? Не тое, каб лахануўся, не, гэта не тое. Мягка кажучы, як я засумаваў, калі пабачыў стрымы на Леопардзе вось гэтым 120-м. Блядь, які ён хуёвы. Як ён херова гуляецца. Просто пиздец. Увогуле яны зараз выглядае так, што Wargaming просто забіў гэтую галіну. Леопарда калісьці, блядь, усе 15 год было топовая галіна.
і тут на табе сапсавалі ўсё. Гэта ж тыповы леапард, лол. Не, Дот, ты не правы. Паглядзі учарашні стрым Бізорда, ён да першых гадзін ночы, я нават глядзеў, як ён гуляе. Там просто, блядь, такі небарака з яго зрабіўся, што уся гэтая трапнасць, якая там прамоўцілася на бягучы момант, што ён тыпу трапляць будзе куды заўгодна, просто лухта. Ён, блядь, такі самы па трапнасці, як Леапард 1. Ці ПТА. Хутчэй звуць, як ПТА гуляўся, сапраўды. Таму просто фу. З Леапарда... Дот, ідзі нахер. Леапард заўсёды быў гаўном. Нішто сабе. На якой стэжцы ты яшчэ мог разрабіць 9К? Вось так вось. На якой стэжцы ты яшчэ так мог зрабіць? Па сутнасці толькі Леапард. 400... Не. 430... О, не. Гэта немагчыма. А ў добрых руках Леапард 1 наносіць спакойна. Гэта 9. Тут няма сумневу для мяне. Так. Так. БЗ ці канопінер. Давайте карацей рабіць наступным чынам. Дзе БЗ? Гэта кітайская лухта. Вось яна. Блядь, адзінае што можа стацца такім чынам, што... А чаму ён піша, што да даследавання патрабуе 196 000? Калі я націсну, то... Так, гэта ж у нас што? Кітайская, так? Кітайскую мы качаем вось гэта ВЗ. Чакай, дзе яно? Во. 111.5А. Хочацца 79-га, дарэчы. Вельмі хочацца. Артемій, вітанышкі. 79-га. Хочу. Давай. Можа, потым пашкадую, але пакуль што так. Да, клан, я штось не разумею, дзе музыка ўся падзелася. Налады, гук, не, ўсё ёсць. Никакой халеры няма у гэтым. У ангары ніякай музыкі. Всё. Так, вантажнікі прыбыў выбраць нагароды. Што? Гэта штосьці нам будуць, мне падаецца, вось гэтыя медалькі, яны недзе там за АБЗ-хі давалі. Штодзённыя, правда, не? Дарэчы, дзе яны падзеліся АБЗ-хі, вось гэтыя. Так, 500, 2 адзінкі за бой, топ-3 стаць, баявы пропуск нахер. А гэта што такое кропка закіпання? То можа мы сёння пагуляем у гісторыю? Так. Звычайная складанасць ці суворая? Цікава. Я штосьці такое згадываю, нібы там год-паўтары было таму такое, не? Спыніць запуск ракеты. О, бля, насыпаюць, ты паглядзі, як 200 000 срэбра. 150, 100. За 21 хвіліну ўсё гэта зрабіць. Чакай, калі у нас тут 150, тут 100, тут 200, так? То тут якія будуць падарункі? 50, 100, 150. Цікава. О, гэта што? Цэнтр паведамленняў, не? Так, ужо 11-ку выкацілі учора. Учора выкацілі гэта абнаўленне, таму... Гісторыя, выпадковыя баі, натыск лайт. Сур'ёзна? Ён ужо пачаўся націск?
О, мне падабаецца то, што зараз вось тут экіпаж знаходзіцца. Адзінае, што дзіўна простое, што не бачна, хто з іх камандзір, хто што выконвае. Неяк бы іконку нейкую зрабілі, было б цікавей, мне падаецца. У націск таксама можна гуляць, слухайце. Адзінае, што каардынацыі няма, у сэнсе таго, каб размаўляць добра з гэтымі сваімі паплечнікамі у баі, але ж трэба мець на ўвазе. Слухайце, ну, надта шмат, як на мой погляд, актыўнасцяў навалілі. Давай пакулю выпадковыя баі. Так, што я хацеў яшчэ. Дзе маё БЗ? Давай глядзець кампаніі дасягненні, даследаванні, правда? Каб нам БЗ Ташенрата. Анімацыя мне спадабалася, як тут такой тык-тык-тык-тык прыйшло. Так, кітайская хуйня сюды. 325 касікаў. 7 мільёнаў. Мадэрнізацыя. Ці трэба? Мабыць, не трэба. Давай паглядзім. 325к. У нас Ташенрата на гэтым. Потым мы возьмемся за 79-го. Бо насколькі, бачыце, 118, ось так лепш бачна. 118 600 досвіду зараз. А каб Ташенрат, чакай, як адкрыць адразу галіну нашу пракачваемую. Толькі так. Вось гэтае меню, як яго трапляць адтуль з ангару. Таксама 325. Яшчэ доўга. Бо сумарны досвід... О, вось гэта добра, што яны пішуць. Сумарны досвід зараз, каб можна было адразу бачыць яго. Як перанесціся? Оу. Не пол... Што? Яны штосьці змянілі з напаўненнем БК? Ці гэта пра тое, што яны змянілі характарыстыкі мауса? 490, 0.31, час зведзення 0.1.98. Я нават так не скажу, ці штосьці змянілася, бляха. Так, адзінае, што мы не гулялі на ББ. Так, 246 мы гулялі на галдзе. ББ тут бессэнсоўна. 65 пробіцця. Ось так. Так, все галдовае, гэта тут ёсць. Гэта ёсць. Это што у нас? Прамышленна, броня. А ну пакажы, як у нас все выглядае зараз. Я карацей памятаю, калісьці быў такі платны сервіс, калі можна было толькі там карыстацца. Тыпу прывядзённай гэтай брані 850 мм уяўляецца сабе. Амаль што метр. Метр браніравання, піпец. Даўно, так, даўно было. Гэтыя сервісы. А шчакут? А, таму што сякуць, таму што 270, калі вось так глядзіш. 290, можа не прокнуць. Слухайце, дык літаральна вось так мала трэба выходзіць. А я чамусь не дакручваў. А, тады борт 270. Ну, добра, я зразумеў. Так, давай. Што, хто там жывы ёсць? Падкажыце, што будзем гуляць адразу гісторыю, ці будзем качаць далей мауса на Ташенраты? Ташенраты. Мне падаецца лепш ісці ў гісторыю. Чаму? Што ўзяў, БЗ-ху ўзяў. БЗ-ху ўзяў якасць падарунка. Потом будзем пракачваць толькі БЗ. Спачатку даб'ем мауса, мне падаецца, але паколькі ў нас 119 тысячаў досведу, нам яшчэ да халеры, то можна гэта зрабіць і праз некаторы час.
А пакуль што вось можна пайсці ў гэты рэжым, паспрабаваць. Штосьці мне падабаецца, неяк усё ціха, занадта ціха. Вам так не падаецца? За лайно тут у нас засады. Что за херня? Что это такое вовремя? Так, як мне ангар? Я на такія рэчы не западаю. А чым ён адрозніваецца, вось распавядзі мне, калі мы кажам пра ангар непасрэдна? Ён, эрганоміка тая самая, што была, то бок там у лесе стаялі. Адзінае, што мне не падабаецца, гэта вось гэтыя рэчы, якія тут перад вачыма заўсёды. Я прыбраў іх, калі гэта было б магчыма, я б іх прыбраў. Вось, увогуле б я б зрабіў вось адную плашку такую, шэрую, дарэчы, вось як гэтая. Шэрую, каб можна было проста пераключацца паміж гэтымі рэжымамі. А вось, яго было б дастаткова. Так яна яскравая такая, адвяртае ўвагу. А так, агулам, я ўжо казаў, дарэчы, Old School, што вось тут хацелася б нейкую іконку мець, каб ведаць, што хто гэта зараджаючы, ці кіроўца, ці камандыр. Карацей, нешта такое. Ты без звукаў гуляеш наогул. Аж всрат. Паглядзець трэба. Мне падаецца, гэта такі добры пераемнік, усё ж такі маусы. Ташнараты гэта. Там быў лес, тут ангар, гэта такое, але худ мне не падабаецца. Мне таксама не падабаўся. Я ўвогуле не разумею, дарэчы, чаму яны не зробяць проста змену ангару. Гэта ж, не так ужо і цяжка зрабіць. Зрабі ты дзясятак ангараў, і кожны чалавек будзе абіраць сабе тое, што яму падабаецца больш. Зрабі ты гэта, не ведаю, з голду, за 500, за 5000 і штосьці падобнае. Але каб можна было змяніць, чым праблема? Не разумею. Для ВГ гэта складана. Гэта, як кажуць, чакай, гэта Mission Impossible, так, гэта немагчыма зрабіць для ВГ. Гэта ўжо занадта, вы тут гульцы проста ахрынелі, мягка кажучы. Усё, паляцелі ў гэтую вось штуку. Што яна будзе, не будзе. Цікава паглядзець, памацаць. 5 днів тому ми втратили зв'язок із секретним військово-космічним комплексом у Норвезькому морі. Пілот розвідувального літака повідомив про сліди бою та часткове руйнування виробничих будівель. Але найважливіше, перш ніж ми втратили з ним зв'язок, він доповів про ракету на стартовому майданчику. Для з'ясування обставин на місце направлено загін швидкого реагування. Тим больш яны робяць усё, каб ты не сядзеў у ангарі, бег у бой. Мабыць, у гэтым ёсць сэнс. Але гэта, ведаеш, і гэта... Як калісьці вось яны прыбралі агульны чат, гэта ўплывае на сацыяльны гэта вось пункт гульняў. Тут жа ж, вось, напрыклад, я, калі гуляю, я ні з кім не фармую гэтыя ўзводы, не карыстаюся ўвогуле унутранай гэтай сувязі ніколі. Максімум там у баі я карыстаюся кароткімі камандамі. То бок і так сацыяльная гэтая камунікацыя, яна зведзеная да мінімума, а тое, што ты кажаш, каб хутчэй у бой ісці, мне падаецца, яны толькі пагаршаюць стан гульні. Я б наадварот рабіў. Я б пашыраў, каб гэта было цікава сядзець у ангары, проста нават нешта рабіць. Я б нешта такое прыдумляў. Каб было цікава ўзаемадзейнічаць з кімсьці праз ангар таксама. А не типу тісні у бої і полетів. Наразі ситуація критична. Ми втратили зв'язок з нашою ракетною базою в Норвезькому морі. Розвідувальний літак так і не повернувся, а першу десантну групу було повністю знищено невідомим супротивником. За даними розвідки, вони готуються до запуску балістичної ракети. Ціль нам невідома, але за поточних відносин
Навіть один запуск може призвести до глобального конфлікту. Як у старі добрі. Чергове нездійсненне завдання в тилу ворога. Висувайтесь. Добре. Так, пакуль што я налады змяніць не магу, але мне не падабаецца, што надта ціха. Це улиц, а мы на месте. Ядрёна жизнь. Што, типу, паехалі, мы ж супраць гэтых будзем гуляць. Схоже, з першої групи нічого не Як яны называюцца? Боты? Гаєм часу. Забудь, що треба дістатися командного пункту і зупинити пуск ракети. От це бійня. Наче вовки вдерлися в овечу кошару. Що ж, як А що казав, це у таке? моєму селі друг Авіаудар? прориває греблю. Попереду противник. Німецькі танки. 11 годин. Вогонь на знищення. Німці. Хто б сумнівався? Повітряна підтримка зафіксувала ціль. Готуйтесь до удару. Моцная затримка. Зрозуміло. Вони вихотили великі калібри. Краще змінити позицію. А чому нельга ракету знищити знову? Ось тим же самим авіаударом, правда? Вороже підкріплення на підході. Приготуватись. От ще й перенабивайся, що ти, бляха, марудиш. Ти бачив їх бойове шикування? Наші друзі явно Ти зачепили з скільки? військовими підручниками. Глава перша. Як опинитися в оточенні й бути знищеним за 3 прості кроки. Це говорить скоріше про самовпевненість, ніж про некомпетентність. Бляха, затримка відома така. Один тікає. Треба його спинити, допоки він не привів друзів. Ти ж знаєш про існування радіо, так? Весь Кольки острів отримлюється? дуже Секунди 3 важливий. приблизно, так? 2,5. Але зараз він один. І його легше знищити зараз, а не коли він повернеться з приятелями. То по гуслях йому лупензі. Коли ти хвалюєшся, Ще що я... один. Вогонь на подавлення. Оце вже в моєму стилі. Сперш стріляємо, потім розбираємося, що це за довгоствольна хреновина. От і все, тут закінчили. Погнали далі. Бачили? Бачили? О, Він відступає. я ну не сягаю. Знатиме, як вихвалятися своїм стволом. Якщо змога, попробуйте захопити цю машину цілою та неушкодженою. Командування хоче її дослідити. Захопити. Що собі? Ну, а вітаночки, вожачок, зараз німецький танк для України буде заїзді. Дякую Богу. Але ладно, я постараюся не зачепити. Нові противники попереду. 430. Дивіться, ну, знов танк, якого я ніколи не бачив. Щось я перестаю розуміти, з ким ми воюємо. Я гэты розумею, що не пройшов, всі танки стратив. Протилежне. Дідька лисого цього разу і більше. Сподіваюся, нам трапиться на шляху їхній склад боєприпасів, бо я щось не впевнений, що в мене вистачить снарядів. Бум! Ніщо собі, ти бачив гэты вож? Машин десь на цьому острові в них точно мають бути тачки обслуговування. А, чепіся. А чому той не допомагає? О, у його схиляється? Ах ти говно. Ты погляди на гэта. То не допоможе, правда? Літак атакував ціль. Авіаудар буде за кілька секунд. Лені, невеличке питання. Наша розвідка хоча появляє, скільки ворожих танків на цьому острові? Ні. А вони взагалі щось знають? Типовий поплечник, ну. Хмарно. Температура 8. Вітаю, не там. Швидкість Як вітру мне 16 на 2-0? секунду. Ой, Філ, вітаночки, вибачаюся. Я, слухай, ну... Я ж тільки запустив, я не гуляв вчора, я ж обіцяв хлопцям. Так, Саша Петров, вітаночки. Вітаночки тобі. Повітря! Як вам такий дощик поганці? Ви це бачили? Так. Так, ти прихворів. Ну, вибачаю, відомо. Все добре, коли що. Так, вітаю, дед, поглядел спочатку, Ротестрем визначив для себе, що не можна брати згілку танків на безкошт, так. Лені, Люба, коли
Так, яна не безкаштоўная, то бок ты яе проста вольным замест таго, каб скарыстацца вольным досведам ці баявым досведам, Місце, де можна просто ты карыстаешся вось гэтым падарункам. Найшвидший шлях до ракети через цей завод. Будьте А дуже ўсё роўна уважні. трэба срэбра хіба. І відки ви це аддаваць на знаєте, гэта. екстрасенси? Вони що, прислали вам запрошення на свою пасху вечірку? Ми виявили частоту їх радіозв'язку. Останні 7 Ти, хвилин. ми бляха, слухаємо хтось їх. уже Ви прослуховуєте їх перемовини? тремтить Ви мені тут вирішили про це сказати тільки на зараз. телефон. Ти мені слова не давав ставити. Ти забагато балакаєш, Теді. Спробуй хоч Польскі СТ? Гэта Я КС-ку? теж тебе люблю, Ленні. Ты глядзі, вы бачыце, ён, дарэчы, страляў праз гэтае, праз каменьчыкі. Це більше не плутається під ногами. Дивіться, схоже, ми знайшли щось цікаве. Покинуті танки. Читер, ну. Ви тільки подивіться на цю красоту. Вона шикарна. маєте додаткове завдання. Потрібно захопити цю машину і Стахель, доставити її штахель цілою та нейкий. неушкодженою. А, ні-ні-ні, тоді це не Так, для мене. треба в тую зону Ці стати. хрупкий екземпляр Може, на мають адремонтові хоча б, ну. Хай он краще командир пересяде в цей танк. Якщо одним керуватиму я, нашим технікам доведеться збирати його заново. Ломаюсь. 15 секунд. О, как тебе. Так, я себе обрал гелку деда сёмага. Ага. Ось оно что. Не, я вирішив, що ми будемо качати сьомого дедом на початку струму. Оу, я отремонтований. Прямо до них у пастку. Коли в тебе великий А молот, це що таке? люба проблема здається цвяхом. Що є в цьому танку? На іксах це що у мене буде? Спеціальне обладнання? Схоже, ствол цього танка може наносити підвищені пошкодження. А, ось, це підвищена Те, що шкода. треба проти важких танків противника. Таке нам треба. Час роздавати ляпасів, командире. Так. Не сягаю я туди. А нішто ж там ми гэты, слухайте, у двоих тут, а не у троих. Пригнічуючий вогонь. Він починав Я ж мене кажу, надувати. типовий поплечник. Ну. Пождіть, він що там ще й лагодить себе постійно? Ну нічого, скоро я до тебе доберусь і розберу на гвинтики. Ще один. Натомість вивести його з ладу, не сильно пошкодивши. Нам потрібен цей зв'язок. А ти точно на нашому боці? А ми тут не. Ця дура взагалі-то намагається нас вбити. Просто спробуйте. А що він робить? Блять, я не можу. А чому так подобно на тих, хто в рандомі сидить, слухайте? Ти ж просто помішана на довгих пушках, які б'ють на великій відстані. Просто бортом виходить і все на этом. Із 3 ЗМЗ. Ти можеш звалить куди-небудь тут? Так, ломай сценар, урон повышаешь. Ну, иксон так. Гарний бот. Увага! Попереду чисельні. Цілі. Ха! Ти стаєш О, передбаченим він зник. Дуліса. А чому він просто так взяв да зник? Такі чіткі команди помагають нам вижити. Мій веселий друже. Де гэты шпатель, ці хто там штирхель? Будьте уважні. Камп групи Берта і Дора, дійте обережно. Затримайте їх якомога довше. Сили ворога? Та це ви тут вороги. Агов, гер злодій. А чого б тобі не приїхати сюди і не поговорити? Вони оточують нас. Зайняти позиції. Нарешті, та сама засідка. Агов, Лені, що в нас ще там у меню? Які сюрпризи приготував нам наш містер зло? Згідно з перехопленими повідомленнями... Що, догорить? Ні-ні-ні, не кажи мені. Догорає. Жодних підказок, хочу побачити все сам. Ми готові Там до пантера, всього, що твою ви мать. вигадали. Подкрутка. Тут знову КР перший. Увага! Команда Цепелін. Висувайтеся до фабрики.
Стой на месте. Позиції та утримати їх. Ягери, контролюй виходи. Не дай їм втекти із заводу. Втікти? Що значить втікти? Ти що, Ми не звернеться, що? намагаємося втекти. Ми йдемо за вами, містере страшний голос. І да, Лені, я знаю, що він мене не чує. Ми не маємо часу. Херово у тебе калибр. Діємо швидко. Не, ну тут нечто подпал прокає так. Не то, що добре, а просто видатно. Я минулих вихідних сесію за 50 бойов зробив. То бок на виходних віддав 50 бойов. Життя. Нормальовий виходний отрымливается. Як там наш живий, не живий? У цих найманців спорядження краще задача. Та ну, 613 схопив його. Перш ніж ними ділитися, мені треба зібрати... Что, мы одни засталися. Той капитан, ён капитанит, ён не гуляє. А наш зникать буде? Буде. Доброго дня, світе! Це знову я. Скучили? Паскудник. Просто з'їхав. Так, это целый день. Ну. Коли мы за один стрим колькість поспіваємо, ну 20 бойов згуляється. Чого й треба було чекати? Вони передбачувані Ось як козьоль. швейцарський годинник. Тільки вони німецькі. Поправка. У нас немає переконливих доказів, що це німці. За зібраними даними, це міжнародна група найманців. Нема коли сперечатись. Марнуємо час. А ти безсмертний, правда, отрамлюєшся. Авіаудар підтверджено. Тримайтесь подалі від зони враження. Бу. Ходи сюди, бо заєнчив. Стоїть там. А гэта капітан Джеймс, ён не хоче воювати. Ён не з нами, ён супер з нас. Двостволки британські сподобалися. Гэта добре, буду ведати. Підрозділам підтвердити готовність. О, дивіться, ще одні Ёпта, де ти захрасти? брати з нами. А я вже почав турбуватися, що ми залишимось без мішені. Цей командир найманців... Я десь вже чула його голос. Ти старий друзяка? Хочеш, щоб я і його захопив з собою? Це було б дуже люб'язно з твого боку. І що, теж цілим і здоровим? Так, будь ласка. Докладу максимум зусиль. Наступний, будь ласка. А, сто... Оуф, і що собі? Нас не пробивають. Ха! Це мій! Можна тебе туди закинуть, ні? Повітряна підтримка зафіксувала ціль. Готуйтесь до удару. Теді, треба економити боєприпаси. Стріляй менше. Цілься у Я ж без свої конца, точки. що за холера. Увага! Попереду ще одна польова станція обслуговування. І на ній знов невідомі танки. Так. Здається, вони перейшли на нову тактику. Залишимо техніку супротивнику і сподіватимемося на краще. Сміливо. Командире... Особливо сьомого узрову. На цьому танку встановлені Леопард. високоточні системи керування вогнем. Схоже, чим довше танк не рухатиметься, то кращою буде точність його пострілів. Чудово підійде для ведення бою на великій дистанції. Міняємо тактику. Теді і я підемо вперед, а ти прикриєш ззаду. Так ми зможемо і зберегти новий танк і використати цей чудовий ствол по максимуму. Всім підрозділам зайняти оборонні позиції. Групі Адлер розпочати бій. Схоже, це Яглер, це якийсь елітний підрозділ. Небезпечніший, ніж ті, з ким ми стикалися. Воу. Теді, настав час відкинути жарти, як слід попрацювати.
колекцію палиць і гіляк, які він збирає по всій країні. Хоча мушу визнати, що він має кілька дивовижних дручків. Противника ліквідовано. Перша нерядка, до речі. Цікаво, його борт не можу пробити. Мінус один. Хто Чому він крутиться на місці? Літак атакував ціль. Авіаудар буде за кілька Стой на місці. Цікаво, де його баки? Спереду як у Мауса ці ні? Мені здається, ці криху кринжові гэты бясконцыя размовы, ну і не безсенсовні, насамрэч. тобі привезти? Я ось думаю притягти для тебе стволного снайперського. Ха-ха! Їхній елітний підрозділ виявився не таким уже й елітним. Просуваємось вперед. Ми майже біля стартового майданчика. Треба захопити його до запуску. Осталося лише кілька ворогів між нами і цією ракетою. Та моя бабця впоралася б із ними своєю дерев'яною ложкою. Усім підрозділам. Атакувати ворога. Тому, хто їх знищить, буде виплачено подвійну нагороду. Здається, хтось не в дусі. Похоже, ми зачепили його почуття. Це Каплер. Треба їх вивчити. Рикошет. Вони можуть допомогти встановити особу цього командира. Не хвилюйтеся, Фройден. Я ж обіцяв доставити його вам прямо до штабу. Правда, не можу гарантувати, що він приїде геть без потреб. Але ви зможете поставити йому всі свої питання особисто. Наше головне завдання – зупинити запуск О, глядите, там ракети. капітан завалив когось. ХВК-12. Увесь бой стоїть на одному місці. Ми майже біля цілі. Піднажмем. Попереду ще одна полевана база. Бачу, невідомі важкі танки. Схоже, вони значно лучше броньовані, ніж все, що ми знаходили раніше. Командіре, тобі варто перечистити цього звіра. Може, ці виродки й запустили свою ракету, але з цього острова цілими вони не підуть. Оу. Это було недоречно. Раз, два і готовий. Зараз знайдемо вам наступну ціль. Наступний, будь ласка. Цей новий важкий танк оснащений посиленою бронею. Оптимальне рішення для битви з великою кількістю супротивників. Командире, рекомендую пересісти в нього. О, а що воно позаду, до речі, знаходиться в этой зоні? Захопили пусковий майданчик. Тримаємо позицію біля входу в бункер. Наша технічна група вже прямує. Дай проїхати, поплечник ти мой. Тримайте оборону. Нам потрібен час. Я собі, до речі, взяв Тигр Мауса за бони. Тигр Мауса. А, це 9 уровень, правда ж? Зв'яжіть противника боєм. Стримуйте їх до подальших наказів. За командою відходьте до точок евакуації. Нікуди ти не підеш, покидьок. Вау. Єдине місце, куди ти евакуюєшся, це наша кімната для допитів. І я особисто тебе туди доставлю. Що ж, Теді, твоє бажання здійснилось. Схоже, вони всі йдуть сюди замість того, щоб відступити. Це найбільша атака противників за сьогодні. Саме час. Мені трези. Які сюрпризи у цьому танку? Сюрприз у тому, що в нього, схоже, нема нічого незвичайного. Ну, хіба що незвичайна міцна броня, незвичайна низька швидкість. Це те, що нам зараз... Нас типу пробивати ніхто не може зараз. А, да, ще дещо. На цьому танку встановлено допоміжне озброєння. Зможеш вести пригнічуючий Здинь. вогонь, поки Трохи змінився, до речі, гук. Трапляння. І він зараз виглядає, чується ніби пробиття. Але при гэтым ніякого пробиття нема. Коли дістануся до цього щура,
Що ви тут? Я повернувся на новій машині. У старій щось у двигуні стукало. І дірок стало забагато. Тільки 14 хвилин у нас ушло на гэта. Противника ліквідовано. Тільки не кажеш, що я зараз за тобою бігати буду. Лині, ти ще більш величезна, ніж звичайно. Про що думаєш? Розраховую можливість вашого керування з урахуванням поточних параметрів операції. Я вирішила не озвучувати результати. Бойовий дух – це теж зміна. Я знаю, Стрик. що ви мене чуєте. Я не очікував, Так. що зіткнуся з таким супротивником. А, я скоробок не випав, а тут на. Угу. Тебе тады совок 9 випав, британець на колесах. Чому Ташин для пасля Мауса, а не пасля Єсотага? Ён нават виглядає як Єсоти? Ні. Ні. Я не виглядаю як Єсоти. У яго корпус хіба що тільки криху падобний, і все. А так вежа Це змінити і маусовська. але відбувається щось дивне. Все, ми скончили? Дык яно ж полетело уже. Те, що ми вважали зброєю, І вона посередку? Ну так. набагато небезпечніше. Ну так. Ракета вивела Але гляді, по точніше, рухливості абсолютно Маус. почав передавати секретну документацію Рейху, креслення передових технологій та координати таємних військових баз із готовими зразками озброєнь. Той, хто стоїть за цим, називає себе архітектором. Його мотиви остаточно незрозумілі, але дії вже почали змінювати світовий порядок. Щоб протидіяти цій загрозі, нам потрібна сила, здатна захистити світ від майбутнього хаосу. Гляді, ще у гульнях у нас світовий порядок зміняється. Не тое, што на Расіі там спрабуюць усё гэта зрабіць, але яшчэ і ў гульнях. Ну, паскудства не, як на мой погляд. Ну, ВГ підара... Так. Old school. Ёсць трохи такое. Вы зараз, калі яны сказалі гэтымі прапагандысцкімі штампамі, зараз такое, ну, мяне тригернуло. Непрыемна. Хтосьці там у іх сядзіць. Нейкі прыдурак, выбачаюся за такое. Казліна. Так, будзем спрабаваць на суворы зрабіць яшчэ раз. Я ўпэўнены, што так, выканаць усе галоўныя мэты задачы, не вытраціўшы ніводнай машыны. Як моцна яны будуць цікава адрознівацца. Мы амаль што не згубілі зараз машыну на 432. То бок гэта трэба мець на ўвазе, трэба падрыхтавацца да гэтага эпізоду. Я думаю браць 10-го Мауса а на 9-го аб'екта перад ісом 7. Давялося браць і сам. Так. Ці цікавым будзе глядзець зараз яшчэ раз такі самы бой, толькі на падвышанай складанасці. Напішы хто-небудзь у чатик. Калі не, то пойдзем лепш на гэтым, на Маусе будзем сабе збіраць экспо, каб мець магчымасць прыкачаць точно. Та не, вось і я так думаю. Гэты олдскул, што не. Таму што гэта будзе той самы бой. Я ўжо зразумеў. Палявая пошта. Што тут накідалі ў палявой пошце? Астатні шанс. Што? А чаму тут? Што такое 31? Так, не было можливості надбати всі класні низькоуровневі танки під нас, яких аж нас 31. Все, зрозумів. Так, гэта знову піарка. 432, Леопард та Шенрад. І все, дякую. Гэта зразумела, гэта мы все бачили. Верасень нешта, Вафентрагер нейкі. Будзе ў нас, дарэчы, ўжо колькі можна, колькі гадоў запар яны Вафентрагера гэтага суюць пад нос. Мне падаецца, занадта. Ён быў 2 разы ў мінулым годзе.
Ці гэта быў у гэтым годзе і ў мінулым годзе, то бок ён быў на Хэллоуін, я памятаю. Яшчэ адзін раз ён быў па... Так, пагналі. Нагадаю, 119 тысячаў і трэба 325 тысячаў. І я ведаеце, што я гэтае з леапарда злезу зараз. Трэба на ім адзначыць, што нам не трэба яго качаць, таму што там знятая гэтая адзнака з дадатковага досвіду экіпажу. Трэба я павярнуць. Леапард гэта 120 не падабаецца. Ён нічым не адрозніваецца ад звычайнага леапарда, абсалютна нічым. Абсалютна той самы танк, такі ж крывы, адносна мякенькі, ўсё такое. І сяба ўжо на месцы, 60 ТП там сунецца, бачу, 705. У нас зашмат танкаў паехало ўніз. Просто, блядь, яны сольюць бой, хутчэй за ўсё. Калі не будуць пушыць, калі не будуць проста стаяць у пазіцыйкі. Што паспрабуем? 60 ТП выехаць, не? Не лятэць. А чаму не ляцець? Хто б падказаў? Зараз ён будзе сюды глядзець. Добра, што прабіла. Добра, што паляцеў. А, захрас, хлопча. Малая разумее мои пачуцці. Чулі, як яна ржала. Леопард, да, абсолютно той самы, абсолютно. І гэта было, шчыра кажучы. Што такое? А глядзі, у цябе вось тут пад башню ёсць такая херабора, якую я не прабіў. А мы яшчэ цябе туды прысунем. Схаваецца. Давай, страляй. Не наши стаяць, яны ліваюць бой. Яны не выходзяць, не дабіраюць. Так, як ты тут стаіш? Хлопче, у тебе з рэакцыю нейкая праблема, ведаеш, ці у цябе пінг там надта херовы? Это что, я не разумею. О, глядите, 277 ссыцца. ХП бережа свае. Яны паварваліся, просто зафокусілі б танкі і на гэтым і ўсё, да пабачэння. Херню займаюцца, як ты, блядь, згубіў свае ХП і сёмы. О, там мінус, то бок там прыкрыццё добрае. Дарэчы, у нас праблемы. У нас праблемы тут. Нам трэба неяк да базы ехаць. Так, што мы можам зрабіць? Сёмы падох? Я думаю, што падох. Па цэнтры ў іх леапард быў, можа хтось яшчэ?
7 ушка, не, гэта все ўнізе. То бок леапард павінен быць толькі. Цікава, хто яго там засвяціў, так далёка. А, Е5. Цікавенька, не важно. Барабан отдал. Не, ну, блядь, ты... Ушка, ну... Сором ёсць. Хоть нейкае сумленне. Просто бляха. Давай, родны, ты там я не ведаю, штосьці можаш зрабіць ці не можаш. Ты дапамагаць збіраешся ці не, прыдурачна? Дзе ты там ездзіш? Он сховался. Ну, амаль что. Так, давай. Твоя чарга наступила. Не, ну ты калі не трапляў, то мог бы уже и не трапляць. Что себе, бляха, что это такое? Так, давай разбираться, что у нас тут. Гэта Брутто, я так разумею, 105. Правда? А на кой халера мне Брутто вы мне сонеце сюды? Як даведацца, колькі у меня чистыми вышло? 3200. Ну так, это мы возьмем. Как было. Як даведацца, колькі чистыми вышло? Вось тут 10к. Толькі так. Дарэчы, мне не вельмі мне падавалася больш, калі яно ў акенце было. А то на ўвесь экран такое сабе. І то бок я не магу адсюль націснуць у бой ісці. Трэба ў гараж і потым толькі ў бой. Фінансавы звет зверху. Так, дзякуй, Філ, што знайшоў. Дарэчы, што ў цябе цікавага? Калі ўжо даўно не было, што там на працы, мабыць. А то мы на мінулым тыдні, дарэчы, не гулялі ў Еўратрак. Заўтра будзем гуляць. Я сабе DLC-шкі набуду. Так, маус. Ну, едем сюды. Поставили уже так, поедем так. Мне там по DLC-шках я ўжо набыў сабе шлях да Чорнага мора. То бок там будзе Турэччына, Румынія, штось яшчэ там было. Вось, засталася Грэцыя і Балканы, хіба што так яна называлася. Вось гэтыя дзве набуду. І заўтра запусцімся, карацей, будзем гуляць, выконваць далей нашыя дасягненні. Будзе ўся Еўропа адкрытая, так.
у нас доступна, і будемо чакаць ужо поўнач Європи і Ісландію. Так, то що, здав добрий екзамен і підняли ЗП. Ай, красавчик, просто вау, хваляє, молодчина. Просто пригажун лепше. За серпень, гэта жнівень. Ага, дадуть менеджерський бонус до ЗП. Бля, як добре. Ой, каб я хотів би, каб і мне так само було. Вже хутчэй бы гэта зарплата повернулася до своїх нормальних показчиків. Що, доберем його чи ні? Його там доберуть. До речі, набойчик як полетів вниз, зауважили? 3, давай. А де он там стоїть, до речі? Що це за позиція його така? Там позиція є? Серйозно? Да ёб твою налево. Так, ну там хлопці ще стоять. А, як тобі такое? Мне не подобається такое. Це тобі нельзя пробивати, чуєш? Тобі нельзя пробивати, кажу. Ти навіть не спробуй. Маус. Маус моцний. І що, він зараз буде ховатися від усіх? Треба допомогти гэтым хлопцям. Хто там забив його? Я ж живий он там, а ні. А, блядь, я не то я на мапі бачу. 1200, курвіска ти, ёб твою мать, 1300. Як він пробив? Куди? Де, блядь, куди він целив? По НЛД, под таким кутом. Ой, блядь, гульня. Ой, блядь, подогрела ти мені пердака зараз. Паскудний сміх. Мне подобається. Так, чекайте. Навошта ти купляєш гульні? Ти ж у Польщі набувай зброю. Откуль тобі відомо, що я не набуваю зброю? Ось контент буде. Скуль ти ведаєш, що я не набуваю? Отсутність інформації не означає отсутність подій. Так, ну мы уже не доедем, мабуть, никуда. Там Мантикора с батшатом. Поспробуем, але это будем. Надто тяжко. Мне подається, ты бы уже похвалился? Не. Такими речами нельзя хвалиться, ты что? Чем тут хвалиться, насамрэч? А? Чому ні? Тому що ні. Тому що ні. Мы тебе не ведаем, ты нас так само. Насамрэч, наадварот гэта працуе. То бок, знайсці мяне няма праблемаў ніякіх. Як я выглядаю,
штось сабе ўяўляе. Вось. А вось наконт вас, вось ты правы, то бок вызначыцца, хто з вас хто, амаль немагчыма. Голасу няма. Падзеі ў жыцці вы свае не распавядаеце часцей за ўсё. Вось, ну і гэтак далей. Ну што, пастаім, як яны? Заваляць іх ці не? Пазахопліваем базу. Ну, Мантыкора павінна перахапіць. Так, яна заціснулася, яна нікуды не паехала. Батшат таксама проста заціснуўся і чакае сваёй долі. Бляха, ну як гэтая бабаха прабіла ў НЛД? Под таким кутом? $3000, 11300. Ніштяк. А, у нас X3 зараз. У нас нават не гэтым. Не X2. Чекай, дзе браніраванне? Броня, дзе? Мы ж бачылі. Перамагчы ў 5 баях. Чекай, што гэта такое? Хз. Так, тут. Так, о, броня вось тут. То бок, ён вось неяк так прабіў. 597 мм. Што за хуйня адбылася? Ну хаця б вось так. 430. Я не ведаю, што там такое. Як у яго гэта атрымалася, але неяк атрымалася. Так, там 30 штук далі X5. Мабыць, так. Памятаю, штось такое падало. Опа, мы супраць 11 так. Опля. Ведаеце, на якое пытанне мне адказалі мне гэта блогеры ўчорашнія? Гэта ці дзявяткі трапляюць у баі з 11-камі. Пакуль што такога мы не сустрэлі, але карацей паглядзім. Трэба будзе звярнуць увагу. Калі так, бо то у такім выпадку вельмі шмат якія дзявяткі, яны проста ідуць па піздзе. Яны проста не гулябельныя. Дзявяткі, хто б мог падумаць. Раней баланс быў складзены такім чынам, што дзявятка была вельмі, як бы гэта сказаць, вельмі не тое, каб зручная, але выгодная, проста супер выгодная. Вось як, напрыклад, Е50. Памятаеце, вось у мяне ў ангаре ёсць дасюль. Я нават на 50 не перасаджваюсь, таму што ён мяне задавальняе. Прабіцця, ну, я проста паніжні гэтай граніцы, па гэтай мяжы крытычнай. Яна ідзе, гахпае на галдзе. І гуляецца добра, і прыемна, і трапляе з 7-камі, 8-камі, то і самае прыемна. І пры гэтым не пакутую супраць дзясятак. А зараз, мне падаецца, Е50 гэта ўсё аджыло. Літаральна вось адным гэтым апдейтам. Так. Калі такая п'янка... Не, вось так трэба выходзіць. Калі такая п'янка, то што мы... Заябісь, яны ябуць. Яны абодва сюды трапілі. Яны абодва сюды трапілі. У НЛД, вось у гэты квадратик. Так, ну што, шчаку мы табе праб'ем?
Не праб'ем, бо ты схаваўся. Так, ну пакуль што толькі адзін стрэл быў адбіты. Зноўку НЛД трапіў, правда ж? Там больш нідзе нельга было. Не дзве дыркі толькі. А, ў шчаку. Вось пад такім кутом он прабіў. Ну, крыўдна. Крыўдна, што пад такім кутом ён трапляе. Так, у нас там яшчэ грыль сядзіць. Трэба не забывацца на яго. О, вазик. Так, згуляў першы раз на 121Б. Як табе пайшло, не пайшло? Хоп. Прыемная машинка. Ну то добре, бо я стокового шкачаю. Так, гэты курка гэта, яна ж тут недзе павінная быць. Трэба блайндамі яму пастраляць крыху. Ён жа ж не трапіў, чаму 143? Ну там ён стаў, усё ўжо забарыкадаваўся. Та заебаў. Так, гэты паціснуўся, гэты збег. Так, каба каго тут? КР-1 нам патрэбна, тут падаецца. Канопінер. Все, цікаем. Нам трэба, блять, клавіатура перашкодзіла. Что поробишь? Все? По сутности. А, ну КР-1 нават не збіраецца сюды ехаць. Так. Ну што, можа БЗшку ў такім выпадку, як другі танк? Не тое. БЗ-75. Як набыць? Каб яго пракачваць сабе. Агульная, нічога, то бок не набыць. Правильно разумею? Так, тэхніка Китаю. Галкі вось гэтыя стаяць, і яны вон гараць ідзе. Так, чакай.
Ой май. Ой май. Техніка. Як фільтрація? Китайская? Ні, гэта не китайская. Вось гэта китайская. Так, яна ў ангар. Асноўны. Гараж. Мабыць, толькі трэба змяніць экіпаж, трэба. Правда, не, бо яны па нулю ўсе. Показаць у гаражы, ага. Трэба высадзіць. Як пасадзіць зараз? Вось рэкруты ёсць. Вэйцянь. Ангус Бюкін. Колькі там трэба было? 4, так? О, вось гэтыя 4 сядуць. Гэта будзе камандзір. Ага. Потым. Ангус. Давай, хлопчын. Наводчык. Механік. І зараджаючы. Вось гэта будзе. Усё. Так. Што у нас тут? Братэрства, вядома, рамонт, адпаведна. Агляд. Настаўнік. І другія. Радыёперахоп. Вось так. І вось так. Спадар Ангус, братэрства, рамонт і абарот башні, правильно? Так. Зведзенне, снайпермайстер. Ось тут трэба ведаць. Ну, але так, давай. Братэрства, рамонт, віртуоз. Так, а втрату хуткасці. Хуткасць тут, хуткасць там. Тут у нас роскід гарматы. Так, а трэба ось так зрабіць. Угу. Так, апошні. Які юй-хуё. Рамонт. Інтуїція трэба. Потім будзе у нас ідэальны набой. Так. Гараж. Дзе тут вось гэта, так? Асноўная тэхніка. Леапард, дарэчы, во. Блядь, а дзе, дарэчы, тут зараз гэта адзнака, што не трэба ўжываць дадатковы досвед для экіпажу. Вось гэта? Во. Знайшлі. Так, і асноўны здымаем. Паехалі зноў к Маусу. Дзясяткі. Прыемна. Прыемна. Супраць 11 было непрыемна. Я вам так скажу, там было менш за 2000 пашкоджанняў. Гэта кепска. І КР-1 гэты ён папускаў насамрэч Мауса. Натуральна проста. Без шансаў. Мне падаецца, там жа ж прабіццё было нейкае неверагоднае. 340 у яго ці 350. І 7 ПТ. ЛТ нема. Лево аддалі, цэнтр не займаем. Но тактычна ўсё херова. Что ты хочешь, Тапа?
хлопцы поехали кушать, молодцы. То, что треба. Херово, что 1500 зняли з Е5. Але нам треба кушать так само, адзінае, што мапу не змянілі, добра, значит, едем. Вежу поворачиваем и едем вот сюда, в эту позицию. Ух, выдатно, мы фугас танканули. Type 5 Heavy, до речі, во, апнути. Кажуть, вельмі добре апнули. Калі хто не глядзеў, на канале Безорда ён выклаў уначы, там было за 12 гадзіну ночы. Бой на 15 000 пашкодженняў на Type 5 Heavy. Разумеете? 15 000, блядь. Так, ён там просто, бляха, знішчыў усё. У яго, вядома, там, яму шанцавала, у яго добра ляцел, але, блядь, толькі уявіце сабе, 15к у звычайным рандоме. 15 на 15. Давайте, хлопцы, давай. Все, не забил. Так, що ж це там цицка ёсць? Ну, треба ще трапіць у яе. Все, мы их тут заціснули. Адзінае, трэба зараз нашим хлопцам на базе трымацца, пакуль мы тут будем забіваць усіх. О, блядь, ёпі. Духа не перахапіла. Иди ў сраку. Гэта не падабаецца. Я, да рэчы, абсталяванне мяняў на Маусе, каб мяне стабілізацыя набоя лепшая была, а яно ні халера не лепшая. Бачыце, я трапляю ўсё роўна кудысьці там не туды. Яно ляціць. Бздынь, бздынь. Ну, пачакаем. Я пачакаю. Я не гэта, не спяшаюся. Пизновку яна улево полетела, блять. Ты мне бесишь, Маус. Трэба ехаць было б, да рэчы. Было б добра, калі б мы праехалі, але ж не. 430 не дапамагае, на жаль. Гляди, хто у нас тут. Гляди, хто у нас тут. Поверни голову свою придорожную, погляди, кто тут. Кислый перестал давать краплять. Ну, так. Хотя, до речі, пам'ятаєш, що мені на минулому стрімі було приблизно те саме, що... Так, там баджер стоїть, до речі. Неді. Ось так подъехать. Ось тобі і ап. Яго стаба вельмі зараз ачмуренная. Яго набой ляціць. Там крацей гэты чел 15к накидаў па лючках. Ось, па тайпах той самы. Супраць яго было 3 тайпа. Ён просто па лючках. Пэм. Бачылі, як ляцела ў Мауса, напрыклад, па лючках? Ніяк. Так, давай БЗ. Поглядим, что это за пачвар. 75-й. Так, вядома, нам трэба гэтае будзе, нам трэба гэтае, нам трэба гэтае, ось. Так. Давай. Что у нас тут? Не памятаю, что там яму трэба, да рэчы. Ну, досылач хіба што. Так, кумулятыў. ББ. 7 фугасов.
5 достатково. Давай ось так. Фарбовка. 3D стиль у мене є. Навод. Шредер мобіль. Ну... Калі б не гук рухавіка, який ён змяняе, я быў бы упэўнены, што я на ім пагуляю, а так... А так, хазе. Во, тое, што трэба. Прышпільна сюды. Так, гэта у нас чацвёрка. Чацвёрка гэта гэтае, а тут у нас вогнегаснік. Паехалі. Першы бой, дарэчы. На БЗ. Добрый камуфляж, дарэчы. Что, яны тут нам не дадуць праехаць, правда? Так, штосьці там уже по працы пролетело. Трэба будзе паглядзець. Так, дарэчы, мы з 12-камі гуляем. Толькі зараз зверну увагу. 11-кі і 10-кі. В балансі. Пакуль што два баі былі менавіта такі оп. Бачыце, колькі танкаў іх тут? Чаму б не? Чаму б не ў зямлю? Правда? Припинити просування. Так, добре. Ну, нам тут приблизно плюс-мінус гамон. Дякую, што ён мяне не прабіў. Вы, хлопцы, свяціць не збіраецеся. Правильно зразумеў? Постой крыху. А могло б і ў зямлю трапіць, дарэчы. Подвеску поднес. Да заебали, что это такое? Двойче уже. БК меня. Тройче.
3 рази за гэты бой яны бы камні выносяць. Три разы, блядь. Серьезно? Цікаво, дзе гэтыя ўсе? Ось ён стаіць. Як супраць гэтага, блядь? Там арта кидала, зараз яна не кинем. Блять, ну 261, ну ёб твою налево. Ой, помагати, бля. Так, вибачаюся, 3... То понаписывали уже. Зараз откажу секунду. Так. Сьогодні якого числа? Угу. Вибачаюся, гэта па працы тут. Крыху турбують. Так, так. Добре, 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 добре. Поехали, Маус.
Я б ягу собі прокачав, але ж яна состарела. Уже бронирование зусім не той, а з уліком того, що 11-ки увели. Дык увогуле. Есть адчуванне, што сапсавалі ўсё для гэтага танка. Так, ВЗ, будзеш прикрываць, то я поеду сюды, бо там нас так шмат. Сатен, як справи? У меня есть адчуванне, нібы яны прабіваць мне у гэта... у ВЛД. Так, ён у ВЛД прабівае. Гэта ў яго так прабіццё крокнул, ці што гэта? Цішэй, хлопцы. А мне трэба зараз павярнуцца вось туды. Не? Не, я б туды не паехаў, там перахросныя. А гэтыя 4 паехалі ўсё ж такі. Трэба адсюль пушыць. О! Вся команда, до речі, у супротивнику яна на гэтым фланзе. Город з іх ніхто не поехал. Сьоме. Ну як таким тлумом тут гулять? О, блять, у нас проблемы. Глядите, там усіх разобрали. Зараз патом приедем. Как гриль стал ще на отстрел, то было б добре. Наши хлопцы стоять, стоять. Стоять. 4, 3, 2. І сьомий помилився. Зато я поплатився. Так. Отступи. Отступи, хлопчина. Хай лепше не виходять, ми їм тут присудимо криху. А ось гэтых двоїх можна і добрати було. Там єдине, що на отстрелі яга стоїть. Сотая, яна може мені тут покрутити. Добре так. Єсть. З Є5 треба ніяк. Акуратно, там 268, їздить, зараз допоможе їм. «268», як справи? Блять, ну канопінер, ну пробивать же ж треба. 3, 2. Або одного, або другого. Заябись. Заябись. Кап твоє горло, блять, горило. Сука, у борт. Не пробить, ну. Як гэта працуе ў гэтай гульні?
Канопінер, ну, магчыма, яму таксама не пашанцавала. Магчыма, тут просто ўсё так складалось, каб гэтыя Е5 жылі. Борт не прабіць, ён там залпам даваў і залпам не прабіў ні халера. Так што, так мела стацца, як кажуць. Я вось толькі адзінае не разумею, гэтыя абзэхі, якія штодзённыя там ёсць і гэтак далей, яны выкананыя, не выкананыя. Трошкі зараз гэты інтэрфейс сапсаваўся, бо раней было ўсё зразумела. Ёсць штодзённыя гэтыя задачы, 4 штукі. Ты іх робіш, яны табе даюць максімальную магчымасць зрабіць гэтых балаў, пунктаў пропуску баявога. А потым можна ўжо проста было не гуляць. Зараз незразумела. Ці ты іх выканаў, ці гэта штось іншае з'явілася там. Дарэчы, наверх нам не варта ехаць, а знізу я гуляць па сутнасці не ўмею. Я ніколі тут уніз не езджу. Што на гэтай мапе я не памятаю, апошні раз я намаўся тут. Бляха, пару разоў толькі быў. Але дзякуй Богу, яе павярнулі ў пол, бо даўно не было. Там таксама маус, 140-wy. Хто ще з іх? Ніводна 11-ка пакуль не свяцілась. О, 536. Батшат. $544 от батшата. Ёсць хто жывы? Ёсць, вядома, ёсць. Яшчэ такая добрая ў яго маскіроўка, што... НЛД не пробіў. Блять, вы... Канопінер. Так, хто там пісаў, што яму Канопінер спадабаўся? Дзвюхгарматны. Пиздец, стабілізацыя набоя. Каб ты усраўся, паскуда. 3, 2, 1. О, арта подключилась выдатно. Ну трапно, все ж таки 11-ка. Усе поклав. Усе набої поклав НЛД. Да, нічого не зробити такого тут. Можна його добрати? Дякую. Ну де я з вас хто? Заебали, ну. Только не кажи, что ты... Блять, ну як можна було, до речі, у гуслю пробити ось так? Да. Так. Я походу. Так, чекай, де базеха наша висіна. На ім же
І палявую трэба пракачваць, і досвед збіраць на 79. То есть не ведаю толькі ці варта збіраць на 70... палявую пракачваць на базашцы. Але па-іншаму ён гуляцца будзе кепска ж. Без гэтай мадэрнізацыі маецца на ўвазе. Калі шчыра, я б налево хацеў бы ехаць. Нягледзячы на тое, што мы цяжкія танкі, але вось злева, мне падаецца, гэтаму танку будзе лепш, чым з правага боку. Ніхто з нашых нічога не бачыць, таму што яны сядзяць, спадзеючыся на тое, што нейкая ЛТ з'явіцца. На, трэба было кідаць вертуху. А у нас свяцець 430 У паехаў. Так. Так. Хтосьці стаіць тут? Нібы ніхто. Пераваліцца. Стаіць. Зараз ужо відавочна, што стаіць. Пытанне, вось хутчэй за ўсё ён тут недзе будзе. Воу, цішэй, ты што? Каб ён яшчэ стрэліў, было б добра. З тых хмызоў сваіх. Леопард. Так, тым часам Маус перамог. КСК, давай. Пераедь на новую пазіцыю. Больш выгодную, настрэльную. Ось Капатан, до речі, проїхав би ось тут. То було б видатно. Едем? Не поедем. Тут стоять. Ну, Паттон светится. Ой, не падабаецца мне гэта ўсё. Не падабаецца гэта стаялава. Ты можаш мне дапамагчы? Я тут хочу проехать. Можешь стать на отстрел? Так, ось он тут.
Так, у нас адбілі. Адбілі центр, на жаль. Нам треба зараз неяк зі свайго флангу. Ну, КС-ка, ну досвяціў, блядь, ну ты сур'ёзна? Бля, нейкая пачвара вілейская. Капцы просто. Ебать. Ебать, які кончаны. Ты паглядзі. Замест таго, каб пасвяціць, ён кінуў фланг, бляха, і там аймэксы разабралі. Патань малайчына. Да патан на пытанняў няма. Уже і фош прыехаў. Патан паехаў з сваімі справамі займацца. А КС-ка у нас вядома. То яшчэ придурак. 0-9. Ну так. Не, тут вядома, што ўсё, але адзінае, што, ну, бачыш, КС-ка нейкая, я не зразумеў увогуле, што яна зрабіла. Ён без камуфляжа быў, дарэчы. Ёсць адчуванне, што гэты чалавек, ён проста зайшоў у гульню, сабе дзесятку выкачаў зараз, і такі, о, мне гэта падабаецца, там, хто быў шакал, правда, яго. Вось, ён сабе возьму гэтага. Угу. І паехаў. І потым проста не дацягнуў фланг, хаця там стаяла 2 танкішча. Якой халеры ён гэта зрабіў? Маглі б накідаць у траіх тут за АМХ-ам з КС-кою, выстаяць супраць фаша, спакойна сабе супраць патана. Ну, карацей. Карацей, як ёсць. Рандом такі рандом. Табе сумна, так? 268. А ну чакай, дзе ты тут быў? — 368, 268. Дзе ён там схаваўся? А ну выходь. Это что такое? Так, БЗ. БЗ не хочет подставляться, правда? Ух. 4-3-2. Зноўку ўлева ляціць. Ой, блядь, гэта я лева ў гэтым маусе. Штосьці з ім не так.
Эх. Давай, 2 з 2 улево полетело. Вправо ты можешь полететь или нет? Не можешь. 3 з 3 полетело улево. Чотири з 4. Дякую Богу. 4 з 5. Управа. Ніщо собі. 4 з 6 було. Блять, хлопці, щось ті. Так, 5 з 7. Пять з 8. Блять. Не, ну ось у минулому бої мой поплечник, ён з 2 гармат не трапіў, ніводнага. А ты не тое, каб трапіў, але яшчэ і прабіў. Давай мы тебе вось так поставим, каб ты крыху пастаяў, памучыўся. Новая мапа, так, на якой мы толькі што каталіся. Адзінае, што ракі няма. Справа гор, злева горад, справа тыпу будынак. Па цэнтры нейкае балаты. Для ЛТ, я так разумею, СТ. Пад наглядам арты. Ну што, паехалі ўправа? На гэтую станцыю. Так, тут СТ пад'язджаюць, бач, добра. Калі так, то гэта няблага будзе выглядаць, на мой погляд. Што мы тут апынемся, бо тут ёсць сховішчы, за якім мы схаваемся. Там крык. І пры гэтым яшчэ гэтых сярэдніх танкаў можам паскубаць. Я не адзіны такі разумны. Цішэй, цішэй. Кутоў, я так разумею, не завезли. Чуеце, блядь, вороны? Ці хто вы там? Чайки. Стоять, глядять только. Что за долбоящеры?
Бум. Ну, вось гэтае, вядома, мне спадабаліся хлопцы. Такія, як вам сказаць, з каго нагадваюць. Яны як гэтыя, бля, кураняты. Вакол курыцы сабраліся. У гнездзе тут сядзяць сабе ў пяцёх. Малайцы, хлопцы, пытанняў няма. Ну што, горад, дзякуй Богу, 11-х няма. Дарэчы, заўважце, што усе выкачалі сабе адразу КР першага. Так, каго мы яшчэ бачылі? Мы бачылі грыля, гэтага хайшнера, ці як ён там называецца. КС-ку, дарэчы, я не бачу, 11-ю. Амерыканца 803-го мы бачылі, і хто яшчэ, чакай, з 12-х быў. Баджера мы бачылі, дарэчы, 11-го. Не так ужо і шмат, дарэчы, хто што там выкачаў, што там спадабалася камусьці. Гэта цікава. На немцах толькі адзін раз я быў у баі, дзе быў Маус 11, і мы з ім не сустрэліся у тым баім. Так, перрон, перчаты, пазор вагон. Так, і сёма, дарэчы, нібы збягаем, правда? Ён там прыехаў уперад, паглядзеў, потым назад здаў. Цікавы рух. А гэты хлопец куды едзе? А, паскуднік, які ты, паглядзі. Этапах. Это просто трапнасць найлепшая, што ў яго, што ў мяне. Так, у нас лічы мінусы сёмы. І сёмы там бут ёсць, схавайся за яго, хаця табе ўжо позна хіба што. Он яшчэ гусеніцу збіла, я яму нічога, ну. Да. Так, наши СТ там проиграли, хіба что. Супраць нас будзе стаяць Маус, і хутчэй за ўсё СТРВ. Дарэчы, К-91 не асвяціўся.
Стерва там. Стерва тут стоїть, добре. Гэта добра ведаць, бо мы будзем выходзіць вось так. Суки, вы заебали, як вы гэта робіце. На такой адлегласці трапляць, ну. Можна паглядзець, куды у ВЛД. Ён наўпрост кідае ў ВЛД і прабівае. Да. Ён жа ж мяне не бачыць. Блять, позор вагон, ну. Так. Поехал арту свяціць, ну малайчына, ну пытання няма. Арту знайшоў, але не забіў. Давай, давай, давай. Добре, арта наша спрацювала. Мимо. Там гриль. Вас, мабуть, гэта здзівіць, але я поеду сюды. Трэба зберагчыся ад грыля. Хаця фош мяне лёгка прабіваў. Так, што, паехалі. Будем спадзявацца на тое, што не праб'е. Бо ён тут хутчэй за ўсё. Jeszcze nie świadczyłeś? Aha. Ось он маленечки. О. Так, дарэчы, а рэзервы? Нас жа ж даўно ўжо скончыліся, мы без рэзерваў катаемся. Так ці не? Рено Кліо. Цікавы нік. Рено Кліо 2. Одиннадцать.
КР-1, АСХХ, Леопард. Ось, до речі, гэта яшчэ батчат 40-тонны. Мы бачылі шмат разоў. Поехали направо, потому что там будет только КР-1. И 2-5H. Ах, твою мать, ты поглядzi на гэта. 2 тайпа пятых. Ай-вай. И 2 пятых тайпа. О, гриль присунув, молодчина. І што гэта нашы хлопцы стаяць тут? Нібы дзеўчына. Сціплыя. Так. Тайпы пад'язджаюць, так? Яны ўніз не едуць. Затое і пяты будзе ўнізе. Не вельмі зручны для нас. Ты тайпы таксама незручныя былі, бо мы ім жа ж толькі ў галаву прабівалі б. В эту камандырскую вежу. 2 і пятых, 2 тайпа пятых. А у нас є соты і маус. Ха? Што вам ще трэба ведаць пра баланс? Так, РХМ, до речі. О, бля. У нас на баске проблеми. Величезная проблема. 1.7 просто. Там наш КР перший боронить базу. Это добре. Ратей, на ЛД не пробивается. Все, отрывается что? Вежа? Вежа у нас только застается. Ну, его стабилизация лепшая, питания нема. У нас уже так само и тут прорвались. Куда ты трапил? Можно? Только не кажи, что ты мне зараз будешь пробивать постоянно. GTA, бля, ВЛД. Но ты же не будешь пробивать, правда? 1100. Это был фугас. Ой, каб яно еще летело. Каб яно ще летело. Прикрой меня. Что ты як неродный, ну? Ты ж супертяж, я супертяж. Да заебали. А где Мантикора, до речі? Я на троих завалила. Стрик. Готово. Тай 5 переапали 100%. Бронирование так. Ось то, что НЛД у его не пробивается, вот это... Вельмі кепска, вельмі кепска. Тое, што яму зашылі броню у вежы на плашцы гэтай, якая зверху стаіць ВЛД, я згодны, хай так і будзе. Хай так і будзе, але ж яму гармату далі зноўку. Паглядзі, як ён страляе. Яму амаль што не трэба зводзіцца, у яго залятае, паебаць. Просто.
і НЛД зашылі. Ну вось гэта проста ні ў якія брамы, на мой погляд. Бо з НЛД супраць яго можна было б гуляць. Хай бы ён трапляў, няхай. Але ў яго КД вялікае, ты ж бачу зараз, то бок ён адзін раз страляе, я 2 разы страляю. Вось, то бок можна было б гэта кампенсаваць неяк. А ўжо НЛД трэба хаваць было б яму. То бок ён бы не паехаў б наўпрост на мяне. І он бы ўжо падумаў 2 разы. І я б на яго не паехаў, бо яго стабілізацыя набою цудоўная, ён бы мне НЛД маё прашваў бы толькі ў шлях. Як мае быць. Вось, а гэта... Але ж, ну, зараз супраць яго цяжка гуляць, бо на Маусе дык дакладна. Прабіцця не хапае. НЛД толькі калі прокне, бо яно там было гарбузовага колеру, так? Яно ж не было чырвоным, яно там было святлейшае. Потым яшчэ у лючок залятала, дарэчы, зараз. Вось на блізкай дыстанцыі у лючок залятала, гэта прыемна было. Шкада толькі што. У яго таксама залятала ўсё, што ён страляў, апроч з гэтай 110, калі ён фугасам паспрабаваў мяне прабіць. Так, нашыя кінулі цэнтр, нашыя кінулі права. Штосьці з рандомам не тое. Дзякуй Богу яшчэ, што ў мяне накірунак атрымліваецца ўзяць такі, які бярэ ўся каманда. Мы не застаемся адны на накірунку. Так, нарэчы, супраць нас 11-й Маус. Ташин-Рад гэта. Трэба павернуць вежу. Стерва, леопард. Ох, у яго заляцело, у мяне заляцело. Так, я нагуляўся. А ты зараз паралельна яшчэ і гуляў у танкі? Олдскул. Тут шчочка ў яго, мне нават не паляціць. Кіці выслі навярцеў хуйні. Давай по парадку. Олдскул, што ты маеш на ўвазе? Першае, другое, трэцяе. Зноў улева. Трэба набліжацца да іх. Няма чаго стаяць. Бо на сярэдняй дыстанцыі танк не трапляе, не хоча. У нас, дарэчы, на базе ніхто не застаўся. Трэба тут паспрабаваць зламаць пары ўсім. І потым вяртацца. Ташин-Рад-то наш атрымліваем. Ён не стаіць супраць хлопчукоў гэтых. Ёсць. Выдатна дабралі. Што тут у нас? Гэта Маус. Ужо 2 танкі стаіць, то бок там 4 танкі. Ну, так, неяк так, вось яно атрымліваецца, што не атрымліваецца. Та заябаў ты, блядь, другі раз ужо, ну.
Так, усё, іксы скончыліся? Не, не скончыліся, гэта ж у нас параза была. Так, рандоў забіты таймпамі і немагчыма гуляць. У мяне ў апошнім бо іх 5 было. Спачуваю. 5 тайпоў. Ну гэта немагчыма, мне падаецца, перамагчы ніяк. Супраць іх што можа згуляць? Толькі 11-кі, калі паедуць. Let's follow the plan this time, okay? I've considered every possible scenario. 5 тайпоў гэта моцна. А у нас, вось бачыш, 4 іса. 3 іса сёмых і 1 четвёрты. Хлопцы сябе кашаюць. КР першага. Трэба было фугасна зарадзіць сабе. Так, где он там стоит? We pierce them. Так, зараз яны заробляць. Дзяды воевали. Давай, подставляйся. Ой, что там наши сёмы робят цікаве? Блять, он подставился, там я не заўважу этого адразу. Трэба яго кідаць, бо у нас тут праблема. Так. МХ яго ж не будзе заблакаваць, так? Не, блакую, вядома. Ту-ту-ту. 3-2. Там Маус подъехал уже. Нешта яны занадта агрэсіўна пушаць, мне здаецца. Сём таксама едзе. Голову поверни, чалавеча. $560. Гэта яго майстэрства нейкае цудоўнейшае. Чаму? Так, давай, едем. Ці мы прокотимся? Не прокотимся, тут контролюють.
Выдатна паляцела зараз. Ах ты паскуда. Бляха, ты смех просто цуд. Это лепшее. В этом экипаже, или что? Так, яны ж мяне не чакаюць, правда? Гэты ссыцца, гэты ссыцца. Што, дабярэш яго? Что тут зараз адбудзецца, чакай? Гэта будзе не... Гэта дах падаць? Ну так. Блять, ну. Ж треба було так, ну. 4. Пиздец. Ты серьезно? Ну гульня. Ну няўжо у мяне так шмат шкоды, што ты просто не даеш мне трапляць. 2000 не збіраў толькі. Все, засталось только Мандекара. Так, Чакай. И все гуляют на килл... немагчыма. Ситуация. Стоит гриль, мае 500 хп, альфа во ўсіх 400. Секунд 10 чакали, калі хто стрелять. Сквапность она такая. Альфу никто не хочет страшать. Перший кап другі забрав, я перенабівався, мяне гриль забрав. Спачуваю. Old school. Гэта вядома, крыўдна. Все, бяром базу. Что там у нас, дарэчы, на ім па агульным досведзе, дзе? А дзе мы глядзелі, дарэчы, колькі ў яго досведу ў гэтага танку? Заўважылі, як мы 2 мільёны прасралі ўжо? 2 мільёны срэбра ўжо. Блядь. Яны эканоміку змянілі. Чакай, мы куплялі што-небудзь? Так, мы куплялі. Чакай, мы куплялі на БЗ 2 абсталявання. Ці одное за 600 000 там было. Але ўсё роўна, і здаецца, што эканоміка пагоршылася на 10-х узроўнях. Нягледзячы на тое, што ёсць прэміум, але, блядь, насамрэч яны раскідваюцца зараз гэтым прэміумным аккаунтам направа і налева. То бок ён, мабыць, ці ў яго зменшылася уплыў на эканоміку, ці што? 2500 голды халяўна перавадзіў вольны, купляй Ташена. Не. 5200, я лепш куплю нейка гэтае. Прэміумнае што-небудзь, каб фарміць можна было, бо тут жа ж праблема асноўная ў тым, што срэбра не хапае зараз. Ну, я не памятаю, мы з тобой размаўлялі неяк
пра эканоміку у гульні. Дарэчы. Не, ну Ташэна гэтыя, бляха. Думаў зараз змяніць на фіялетавыя, але потым узгадаў, што трэба будзе Ташэнратара гэтага. То яму будзем фіялетавыя ставіць. Вось, дык што хацеў сказаць наконт эканомікі, што яна зараз усе лічаць, што ёсць боны, што ёсць голда, і вось тыпу з гэтага складаецца эканоміка, таму што ўсе данацяць, каб набыць сабе. А па факце яны стварылі эканоміку, якая завязана на срэбра. Выключна, то бок, каб табе не хапала срэбра, а ўсё астатняе, гэтая голда, вольны досвед, як ты зараз пішаш, яно ўсё спрычыняецца да таго, каб у цябе было больш гэтага срэбра. Таму лепш за гэтыя грошы набыць сабе нешта тое, што будзе прыносіць срэбра. Вось мясмерку нейкую, там, калі хопіць грашэй. Можа нешта дадаць, дарэчы, хутка Новы год, можа там нешта яшчэ ўпадзе. То бок, лепш патрымаць гэтую голду. Таму што інфляцыі ў гульні няма. У цябе ж прямо хапае, ты што здзекуешся, олдскул. У мяне прэм, які фарміць, іх толькі два. Гэта Яга 8.8, якая проста негулябельная. Яна псуе абсалютна ўсё. Дзякуй Богу, хоць грошы прыносіць. Маецца на ўвазе срэбра. І АМБТ. Больш мяне ні халяр няма. Усё астатняе яно не прыносіць грашэй, таму што эканамічныя каэфіцыенты ў іх вельмі кепскія. Той самы Шар-Футюр, Фаза, Аб'ект першы, ну, Т-54, абразчык першы. Бля, табе што займацца няма чым, ну. Тестил ты просто. Вось. Па сутнасці у мяне толькі два танкі. Т-103, ён вельмі не вельмі, але кепска фарміць. З бою ў яго там максімум мяне што было, гэта прыблізна там 70к. Приліпала да мяне. Не хачу тут. Я паехаў слухаць, я паехаў туды, вось, за канопенером. Давай, страляй. Ён нават мяне не засвяціў. Фаза прыносіць нармальна? У мяне так? А які сярэдні ў цябе? Колькі ў сярэднім ты на яе гуляеш? Бо я нават гуляў на фазе неяк сесію, ну 20 баёў. І, ну бля, яна не фарміць. Наадварот. Яна вельмі часта ў мінус ідзе. Таму што, па-першая, фаза гуляецца з дзесяткамі вельмі часта. Баджар, бляха. Баджар мяне прабівае, паскуднік гэткі. Ну ты паглядзі на яго, ну. Хитрон. Бум! 369, это ФВшка ему дала. Фугас на пошкоджение. А, вот где их, бабаха. Бабаха слева была. Ну, а зараз тестол-то ее будет светить добро. Ведаеце, што трэба адсюль з'ехаць, бо гэтыя дзве ПТ не дадуць нам пагуляць. Шкада. Тым больш, што вось нашых падціснулі, трэба ім крышачку дапамагчы. Стрык. Не прабіта. Блядь, чаму яно ўлева ляціць усё ўвесь час? Так, зараз хлопцы вывучаюся. Я прачытаю, бо накідалі ўжо там паведамленняў гэтых зашмат. Дзе ён там кідае?
Трапнасць ёсць, прабіццё ёсць. Мне зараз падалося, што набой так медленно ляцеў, што ён проста не паспее трапіць у яго. Было такое адчуванне? Так, так, шарфуцёры фаза, яны проста акцыйныя, яны не фармяць. Можа быць, можа быць. Блядь, паміж вушэй праляцела. Памятаю пра фазу, што я гэта высветліў, калі ўжо было позна і набыў забоны. Недзе тут, правда? Вось, і я тады засумаваўся, бо супердзясятак гуляў на падкаліберах, на умулях. Ну і эканоміка полезла просто ў дол. Літаральна пад падлогу. Можна які-небудзь тут каля вас праслізнуў? Та ёб твою налево, пакуль на гэты свой гар-гар праедзеш паўз вас. Усе з'едуць. Ой, ёсць так, дзякуй Богу. Зноўку амаль што 2000. Гаўно баі. Так. Пясочныя танкі нейкія, там хуткія каткі, можна шмат настраляць. Ну я такім займаўся в олдскул даволі даўно. Калі гуляў на 6 узроўнях, самы топ было фарміць. Там мне у той час што было? Т-150 савецкі. Вельмі добра было. Нямчура нейкая была, ВК-3601 хіба што. Таксама добра. Фарміў. Ну, 3485, гэта мне падаецца ўвогуле. Класіка на ўсе гады. На 120Б купілось зараз за 2 баі 90к. 121Б. Ну, 2 баі 90к, ось ты кажаш, што нафарміў. Але ж гэта кепскі фарм. Выбачаюся, параўнай проста з АМБТ, які можа за один бой 70-90 вынесці спакойна, лёгка. 3000 накідаў, 70-90 ў кішэню чыстымі паклаў. Яга 8-8, той самы каэфіцыент у яго. Ён таксама фарміць тыя самыя грошы. А выдатны бой, я ўжо казаў, што на язе 8-8, калі я настраляў 4380, там капечна нейкаю, вось, то у мяне 240к чыстымі упала. То бок у мяне один бой на 8-8, а табе на 121 атрымліваецца трэба згуляць 6 баёў. А 6 баёў гэта гадзіна, а один бой гэта лічы 10 хвілінаў. Вось табе і розніца па фарме. Я менавіта пра гэтую розніцу кажу, калі маю на ўвазе, што трэба купіць прэміум нейкі за гэтыя грошы, каб срэбра было, лёгкі доступ да срэбра. Так, усё, іксы скончыліся. Дарэчы, вось бачыце, з новым інтэрфейсам колькі разоў я націснуў на упадабаны, непадабаны? Амаль што ніводнага разу. Один раз, я памятаю, толькі. Так, паглядзець у гаражы, не. Дзе досвед? Колькі досведу ў мяне зараз ёсць на гэтым маусе? 189 досведу. Добра. Так, я гульнула, там у нас ще 80-90 было. Ну то ўжо хутка, слухайце. Мабыць, на наступным стрымы у нас будзе Ташенрад, ці я ўвечары неяк сяду, прыкачаю Ташенрада гэтага. Пайшоў крацей гатавацца да працы, рады быў чуць. Табе таксама быў рады бачыць. Дзякуй вялікі, што заходзіш. А у тебя што, там нейкі час змяніўся? Што ты о 12 ўжо пачынаеш гатавацца? Раней неяк, а першай гадзіне, я памятаю. Горад ці горы? Горад, вядома. Це з іншага боку. Там асноўны настрал, там трэба хутка перамяшчацца. Ну тут павольна. Не, паехалі сюды.
просто праз дынамік. Дае що рабіць трошки сёння. Трошки больш звычайна, чым звычайна. Разумеў. Завтра, дарэчы, калі што, будзем у Еўратра гуляць. Як я казаў, я набуду, хутчэй за ўсё, увечар яшчэ DLC 2. Я спадзяюся, там будзе акцыя. Калі не будзе акцыі, то не буду купляць, калі што. Будзем катацца па Чорным моры у Туреччыну. Тое, што зрабіць меўся ўчора. Так. У мяне таксама ёсць такая задача, адзінае, што гэта ўсё роўна вечар, гэта не зараз. Так, тут БЗ, ВЗ, Е5, АМХ. 1900, вы бачылі гэтае? Дарэчы, вось зноўку праз тое, што ў нас ёсць 11-кі, Е5 зноўку губляе вось гэтыя пункты. То бок, як на ім гуляць, калі раней супраць дзясятак было мала комфортна. Вау, гэта яна бомбанула. Гэта не яна, гэта флешка. Батя 007. Сука. Гэта алканаўты нейкія, якія гуляюць у танкі, ну просто. Што гэта за нік такі, батя 007? Как цябе ліха, бля, заебло. Так, ну што мы тут бачым цябе? Сюка. Курыцка, бляха. Все, прычапілася да мяне зараз, не? Хачу здымаць зараз аглушэнне. Яно, блядь, зноў улева паляцела. Зноў яно... 349 звычайным фугасам. Куды, блядь? У маску? Цудоўна. У меня пытанняў няма да гэтай гульні амаль што. Аус, ну трапляй, ну... Колькі ж можна ўжо? О, нарэшце. Блядь. Арта цікава добірае хары ці не? Добрала, малайчына. Неблагі гулец сядзіць там на арце гэтай. Ну, выходзьце, выходзьце. Так. Як бы з вами тут... Каб пад арто, бляха, разам з... Ты просто, блядь. Да выходь уже зверху, на сябе ўсю адвагу адвярнуў, яны, блядь, стаяць придурочныя. Малайчына баджа. Another one must dust. Dum dum dum. Dum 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 dum.
Гэты батя просто папіросы Бонд паліць. Ну, як максімум. Як максімум олдскул. Гэта адзінае, што мне падаецца, звязвае яго з Бондом. Блядь, узгадаў яго. And another one bust, another one bust, another one bust to dust. Dun, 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 dun. Што, там ще яка ПТ будзе, не? А, не, арта там будзе. Што, даядуць хлопцы яго ці не? Павінныя ж, блядь. Дзякуй Богу, што не па мне ён вырашыў страляць. Пытанне. У куце хутчэй за ўсё будзе стаяць арта. Але мы з нашай хуткасцю нават не даедзем, мне падаецца, да гэтай арты было. Датуць драпежнікі. О, згаладнелыя. Душы яго гусеніцамі крышыць там у экіпажа камандзір. Можа, мы хаця б тут дачакаемся. А, не, няма прастрэлу. Шкада, летак. О, бля. Няма чаго было ад'язджаць. Зноўку 2000. Рандом. Дарэчы, ён там можа забраць іх з барабану, глядзі. А, не атрымалася. Ну, часам здараецца, не фартанула. Так, што у нас? 12:20, яшчэ паўгадзінкі. Пагуляем. Двадцать 21 хвіліна ёсць на рэзервах. Так, добре. Дві пісяби, БЗ, Канопінер, Маус і 5-3 Сася. Мне бачиш шанцую, мені тайпов не шмат. 5 в одним бої докладно нема. Хе! Альфа не полетела 426. Чому не 526? А мало плохо, БК. Просто выдрать. Такие бы храбы и все на это. Но что ты там дозволяешь себе, Action X? Так, Е5 у нас покутує. Зараз йому ще Центуріон буде накидувати. Здається, так це буде працювати. Ой-ой-ой.
Что ты робишь? Тебе места мало, чи что? No penetration! Штосьці я не заўважаю апошнім часам магчымасці натанкаваць больш за 10 кам. Неяк на Маусе раней было лягчэй. Давайте, хлопцы. На пісябах выходзьце. I penetrated them! Мне не падабаецца, куды яны падзеліся. Так, ён перамяшчаецца, зразумеў. Цэнтурыёна знішчылі, той памыліўся. Penetrated! А ты заебал. Что, раз это за писябы стали такие, что у вежи не пробиваются, а? Penetration! А то, что яны робяць, мне падабаецца. Як гэта яны так здагадаліся. Ой, ліха, ліха, ліха. Каб вас халера забадала. Так, один, другі. Як ви, хлопці, тут? This one's done for! Постой криху. Or what? Куди ти спішаєшся, ну? Бувай. Боже. Are they enchanted or what? Requesting support. Во, нарешті почав стріляти. Target disengaged! Так, канопі не... Ага. І не бачиться. Люди! Ратуйте! Ось так, давай. Ну что, доедут яны? Ну доедут уже. Поехали сюда. Шкода, что СТ-шки наши там так само перемогли. Не шмат шкоды тут уже можно нанести. З моєю хуткостю переміщення. Да, бля.
Каб яшчэ шанцавала з прабіццём, ды з палётам на бой, это было б увогуле цудоўна, а так? І всё, недзе тут. Ну что, ты так и будешь там стоять, помирать? Так, добре. Не 2000, уже добре. Первая ступень. А за что первую ступень давать? Там же ж не было ничего такого. 3390. А, во, блядь, досвід написано 207%. Забывся уже. Так, 11 маюцца. Береча у нас адлюстравана Імбатабле, Т-803 і Ташенрад. Тем не менш, поехали сюди. Просто вперед. Ну что там, никто не станет в музей? Никто. Так, 803, штось мені не подобається, як ти робиш. Це занадто ризиковано з того боку, ні? О, хоча б так. Только єдине, що Альфа 444. Ну, это такое. 3, 2... на месте. Мы хотя бы так тебе побьем. А что за альфою? Блядь, ви заінчили 3 альфи запар. Я нічого зробити не можу. Бля, заебать, 4 альфи не дало. 4 стріли, усі ніже альфи середні. О, нарешті. 5-й стріл з альфою. А так, ну это ж піпець. Як недоречно було, ну. Я думаю, ти проб'єш. Я навіть не сумнівався в этом. І знову альфи нема. А чому б ні? Чому б не пробити у борт? Допоможеш ці як ти там?
нават не збіраюся дапамагаць. Паскуда тупая. $12,400, ну, уже не 2000, уже 3000 настреляны. Ну, перамоги ёсць, дзіўна толькі, што, ну, цяжкавата настраляць. Всялякім і сам не залятаю ў борт. Яга. Так. Ще 2 бої, мабуть. Everyone ready? Let's destroy these guys. До речі, усі десятки, ніводної дев'ятки, нешта, слухайте, з балансіроўшчыкам гэтым, ну, змянілася. Потому что десятки с девятками, я уже молчу, что мы сегодня ни водного бою не сгуляли с 8-ками, до речі. Ни водного. Да и с 9-ками я не памятаю, как мы гуляли. То бок десятки с десятками, десятки с 11-ками. Мы сегодня гуляли. Вот такие справы. Сім 9 його затискають. Треба ось тим хлопцям, які є внизі, допомогти. Ну що, это так на 1000 йому просунуло? Фош з кимсь скинувся, чи що? Добре. І знов кулево.
Што адбываецца з гэтай гульнёй сёння? Чаму лева хто не падкажа? Блять, яшчэ свой падкідвае прыдурачны. I penetrated them! I didn't penetrate them! The truck's barely holding! This one's done for! Так. Ёсць. А ось 279 у спине. Гэта, вядома, кепска. Penetration! Penetrated! Фу, блядь, нарешті би запод'їхав. Ну, хуй з ним. May be destroyed, but our big Тут уже просто не поспел. Литерально, бля, я на пиксель закинул. Але. Мы тут перемогли, гэта прыемна. Каб яшчэ захавацца, каб яго не паляцела, то было б цудоўна. А апошні бой на сёння. Так, цікаво сюди стаць, мабыць. Вось у гэтую пазіцыю. Десяткі супраць дзясятак. Ну давай. А у мяне лёчкі меншыя за ваши. Мне зручнее будзе трапляць. Так, трэба толькі да КД прызвычаіцца. Ой, не кажу. Нейкая чум-чум. Так. Шкада, што гэтае пракідваецца. Тут у нас Е100, а з Е100 трэба помулём гуляцца толькі. Перастараўся. Нічога бывае.
Пробіўшы ў галаву, кепска. Штосьці у нас і сёмы даволі сціплы чалавек. Давай на тут. Так, і сёмы переехаў. 6, 4, 3, 2. А што ж ты не залятаеш усё ніяк, ну? Маус. Шановны. Можа табе ў плашку гэтую паспрабаваць закінуць. Та пасраць. Не залятай яго. Так. Куды ж тут падзецца? Што можна з ім зрабіць? Уже колькі можна страляць яго на гэтую вежу. Да ёб твою налево, ну. Я забыўся, што здесь такі вось рэльеф. Што тут вось так вось менавіта робіцца. Што гэта у нас тут? А, там две. Там две бабахи. Я толькі одную бачу. Шкада. Памыліўся. Ну добра, хопіць на сёння. Весела адбылося. Ну, апошнім баі. А я літаральна бачу толькі одну. Так, на гэтым скончым. Сёння выходзіць серыя Лары Крофт. Там, калі што, звярніце ўвагу, паглядзіце, можа. Спадабаецца настолькі, што паставіць падабайку. Усё у нас 221 тысяча на маусе, што нас наблізіла, па сутнасці, ўжо вось-вось набыць сабе таўшанратага гэтага наступнага. Чакай, дзе яно? Даследаванне. Нямецчына. Вось он. Таўшанратте. У нас засталося літаральна 4000, каб яго сабе даследаваць. Так? Ось, агулам 323 700, то бок 1270 досведу. Вось. І ўсё гатова. Адзін бой на маусе, і у нас ёсць Таўшанратте. Такія вось справы. Давайце згуляем. Калі так ужо у нас складаліся абставіны, давайце мы гэты бой і згуляем. Возьмем сабе Таўшанратта і наступны стрым на наступным тыдні мы на ім пагуляем. Паглядзім, што ён можа, як ён можа, каго ён можа, чаму і гэтак далей. Good luck, team. Так, позор вагон там, значит, на гору ён не поехал. Ну, козлина.
Штосьці нашыя там паттаны марудзяць, штосьці яны доўга-доўга едуць. Яны нівогуле не выходзяць і не б'юць іх. Бача 25 тонн займаем. Кіровыя раз'езды. Монте-Коро пад'ехала свяціць, ніхто не адкідвае. Далёка, вельмі далёка наша. Монте-Коро не дапамагаюць. Тут наши центр отпустили, там не выходят, не контролируют. Гару отдали, там Паттон приехал, Монте-Коро его зауважила, але на гэтым пакуль што ўсё. Ось давай мы так станем. Каб НЛД хаваць. Что з альфою, блядь? 420, ну... Не, я разумею, што яго таксама не паляцела, але крыўдна. Всё, пакрыўдзіся, чел. Сказаў, я біцеся вы самі, як тут хотите. Три, два, один. Да. Эта ситуация нагадывает. А мне только запытаться далеко, ведаете, як заходит часом. Мне только запытаться упусту просто пых. На. Запытайся, як нос выправить. Рынок Шаронте, навошта зводится табе? Так, там яго не прикрываць, дарэчы, стерва на тым фланзе, то бок тут максимум будзе ФВшка. Максимум, кажу я, і еду навпрост на яго. Цудоўна. Три, два. Another one bound, down, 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 down. О, штось нагадалось, узгадалася. Яшчэ одна песенка. Со словом down. Down, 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 down. Як ми хутка едем. Всіх на кавалки порвем. 12-2 лік. Што адбываецца з рандомом? Хуй яго ведае. То ў один бок яно ляціць, то ў другі бок яно ляціць. Стой на месцы, кажу. Дякую. Так, ну, мабыць, там з усімі гэтымі іксамі, якія ў нас ёсць, ну і атрымаецца 1270 досведу, але паглядзім зараз. Вельмі на гэта я спадзяюся. Другі ўзровень. Дякую, не трэба. Так, сюды. Ёсць. Даследаванне. Сюды. Ёсць. Даследаваць. Ёсць. Амаль што ўвесь
Досвід, які быў, ёсць. Мы атрымалі сабе 11 ўзровень. Набыць сабе за 7,5 мільёнаў. Вядома, у нас, бляха, грошей хоць с ракой з'есі. Вот іх грошей 15 мільёнаў было толькі што. Ну, вось ён. Ташенратте. Гармата такая... А чаму вось яна такая для ахалоджання, ці што гэта зроблена? Рыфлёная. Ці гэта, як мэбля з паддонаў, ведаеце, збіраецца, то можа у яго таксама было нешта перавыкарыстана. Штосьці такое. Так, тут усё выглядае добра. Ззаду ён нагадвае хутчэй тыгра. Е-75, дарэчы, во. Ён больш нагадвае Е-75. Ці другога тыгра. Таксама падобна. Ну, а спераду гэта Маус, безумоўна. Калі па браніраванню, дайце ўзгадаць, яго толькі шчочкі гэтыя прабіваюцца. Ж правда, ось калі прама глядзіш, 250 мм тут. Маска 440, то бок нішто ў гэтай гульні не прабівае яе. Блядь, ты паглядзі на гэта. 185 мм. 350 правядзёнкі. Бо калі крыху вось так, просто на вылет 290. То бок КР першы, мабыць, нават вось сюды можа прабіць, калі прокне прабіццё. 100%. Ну, НЛД, вядома, такое як у Мауса, дарэчы, аднолькавае. То бок калі на ім гуляць, то хадзіць трэба вось так, не, 315. Вось так, 320, 400. Ну, лічы, што пад кутом 45. Трэба выходзіць, і гэта лепш. Рандом. Трохі больш, і ў борт праб'юць. І вось тут нават, бачыце, тут 370. На вежа, вежа, бляха, метровая просто. 650 мм. Так, а тут у нас што, дарэчы, калі ён бокам стаіць? 240. О, 270, 240. Ось бачыце, калі ён бокам стаіць? Можна сюды, вядома, 100%. Калі вежа толькі бачная, то вось сюды трапляць. Хаця яна тым жа колерам адзначаная. Каля гарматы. А срака якая у нас? Срака 200 мм, то бок калі мы нават с ракою будзем стаяць, бачыце, 340. Не кожны праб'е. Ха! Вось гэта, бляха, не гомасексуальны танчык. Ён срака танкуе. 300, 400, 500. Так, ну што? Давай саджаць на яго экіпаж з Мауса, правда? З Мауса, так. А як вас, дзяўчыны, перасадзіць на яго? Можна неяк ось на гэтыя... Што ёсць па фарбе? 3D стыляў няма, 2D стылі давай. Чакай, чаму гэта Маус у мяне? Таму што у нас стаіць вось гэты. Вось так. Нямецчыну мне, калі ласачка, цяжкую. Во. Ташенрат. Узялі, усё, адзначылі сабе толькі гэтыя. Ташенрат, вось ён. Так. Маус. Колькі, дарэчы, у яго ХП? Аптанку, дзе тут? Характарыстыкі, вось ён. ХП, дзе? Жывучасць. 300, то бок, калі выконваць АБЗ-ху на ім, то мне трэба натанкаваць тыя самыя 12-13 касікаў. Не, нават менш. Там крокроць трэба натанкоўваць, то бок гэта 9900, 10к усяго. Зразумела. Давай павернемся. Што мы на цябе нацягнем? У нас ёсць 3D абвесы, дарэчы. 2D стылем. Нямецкая школа. Не. Чаму гэта мы ўсё чапаем? Ён уж паляўнічы. Ну, не вельмі. Вось гэта мне падабаецца.
Чорны. Дэкаляў не бачна, то бок хто і ведае, туды прабіваць, то толькі так будзе прабіваць, а вось іх не заўважна, ну, пры гэткім асвятленні, прынамсі. Так, цёмны рыцар, не? Мандарыніум, ну, занадта. Дыван. Як там, бляха, у Маяковскага было форма дывана абразная, памятаеце? Яно вельмі пасуе зараз для гэтага танка. Пернікі. Зімовая казачка. Ну, гэта не... Гэта у нас раство, так? Каляды. Не, клановые нейкі. Зялёныя. Гэта што за кветачкі такія? Не, гэта рукі. Карацей, гэта далоні. Вось так. Так, не тое падаруначак. Ну, можа быць, святочны такі. Так, гэта у нас гартованае шкло. Ну, гэта для арты хутчэй. Не, гэта не цікава. Фу. Бе. Рапуха нейкая. Так. Шчыты, десанты. Не. Панда. Вось калі б панда была вялікая такая храпа. Пыса вось такая глядзела панда, то можа быць і было б добра, а так не. Давай наступнае, штосьці тое самае. Ну, не. Усё ж таки не. Увогуле невядома што. Ну, святочнае, але то і мне больш падабаецца. Ледавік. Не хачу. Ох, дзякую за райд. Гэта Раліф, правда? Вітаначкі, Раліф. Усім твоим гледачам шчырыя вітаначкі. Ты сёння нядоўга гуляў, як я бачу. Здаровачкі ўсім. Усіх вітаю. Ну і мы таксама, дарэчы, скончылі. Бачыце, вось я Ташанрата выкачаў апошнім боем. І таксама ўжо збіраюся. Вітаначкі, містер Хінкер. Мы зараз толькі вось укамплектоўваем гэты танк. Я ў гульні. Гляжу, што ў мяне ёсць. Мандарыны гэтыя ёсць. О, гэта што такое? Што за коміксы? Што гэта? Нават не разумею, скуль гэта. Нейкія рукі. Рукі. Нібы кадр з гэтага, памятаеце? З нейкага фільма Шварценеггер і Сталоне там былі. І на усне з Рокі, мабыць. У Рокі яны там віталіся з гэтым цёмнаскурым. 19-18. Ну, такі, дарэчы, прыемны. Не, гэты борт непрыемны. Вось каб ён быў такі самы, як гэта, то было б лепш. Так. Давай. А гэта што за знаёмыя матывы нейкага мастака нідерландскага? Коралловый риф. О, в огні просто. Так, оздобы. Арнимания не. Мила Йовович не. Рафики не. Что это такое? Ламок памяти. Что адбываецца? Што бляха столькі гэтых камуфляжаў нічога не падыходзіць. О. Акварыум. Як вам? Так, я доўга гуляў, але ў мяне то электрычнасць, то інтэрнет. Вось яно што. Не, дарэчы, зараз жа ж якая гадзіна, чакай? У мяне 13, а ты, звычайна, да 14 па маім часе гуляеш. Я пра гэтае. Што, звычайна, ты... О! Брудота. Гэта што такое? Ну, можа быць.
Можа быць, адзінае, што дэкалі добра бачна ў параўнанні з тым. Так, свінец, не. Это зноўку нейкія кані тут. Жоўценькае штосьці. Нейкая сабака. О! Ха! Слухайце. А вось гэта выглядае прыемненька. Ты паглядзі на гэта, га? Так, языкі полымя. Зразумела. Року сракі нейкія. Року сракі. Сакі. Гэта больш пагода на Hollow Knight падобнае нешта. Так, ну гэта бляха з чарапашак, правда? Чарапашкі. Зноўку нейкая хірабора, не цікава. Таксама не цікава гэта, што за алень. Хтосьці на сябе аленя чапляе гэтае вось электразахіст. Ну гэта толькі выглядала добра на сцерве. І вось гэта таксама ізалятар. Ну гэта святочнае нешта, калекцыянер з глыбін. Сплець, гэта ружовая зефірна нейкая. Так. Ну там хутка ўжо дойдзем до канца ці не? Это все не варта увагі. Не. Штосьці падобнае ўжо было, мне падаецца. Мы ўжо глядзелі. Гэта яшчэ феерверкі. Секера пад прыцэлам. Не. Усё, карацей, полымя. Я за полымя. 14-е. Во. Готово. Так, гэта мы ўзялі. Так, як перацягнуць зараз з мауса? Вось так можна, добра, высадзіць. И Ташенрад. Давай мы тебе сюда. Только не так. Так. Маус. И гэта мяус. Цудоўна. Так. Перанавучыць. Не, я шкадую насамрэч. Сквапны занадта, каб голдою карыстацца. Давай. Усё. Кніжку нейкую можна закінуць на іх, каб на ўсіх хапіла? Не, толькі па адзінцы. Але ж па факце трэба, бо не хочацца, правда, на гэтым Ташенраде гуляць без экіпажа. Таму давай вось так. Потым мы гэтыя навычкі, якія ім там засталіся, мы закінем. А у нас по факте толькі у командира, правда? Магчымасць ёсць прокачацца далей. Што у нас? Апошняя навычка. Так, маскаванне, ага. Давайте маскаванне поставим. Экстрэмальная умова, практычнасць у разе поўнага вывучэння збільшую швидкасць зведання на 12,5 на 15 секунд пасля выяўленай машыны супраціўніка. Не. А вось шкоду, мабыць, вось гэтая, так? Давай. Усе навычкі плюс 5%. Вось гэта мне больш падабаецца. Гараж. Сюды, Ташенраде. У нас ёсць, па-першае, вось гэтае. То бок мы бяром. Ну, давай. Давай ўсё возьмем на браніраванне і ўсё фіолетавае паставім. Адзінае толькі што агляд 432. Опа. У нас не максімальны агляд, і гэта мяне троху так гэта. Ці патрэбны ён яму? Чи ўсё патрэбны, інакш нас просто будзе ПТ
любить и спереду, и сзаду, правда ж? Правда. Так, на огляд. Что мы можем повесить на огляд? Коли мы поставим гэтае? 449. Ну, амаль что? Амаль что, при гэтым мы яшчэ поднесем себе крыху. Моцнасць, магутнасць наша. У нас 2400 ўжо і так, калі мы поставим себе, дарэчы, па зведзенні што? Так, куты вертыкальныя 0,824, 1,9 зведзення 0,33. І гэта пры наяўнасці гэтага сістэмы адведзення парахавых газаў. 0,33, то бок трапнасць яго кепская. Стабілізацыя набою нядобрая. Вось так у нас будзе тады 2800. Ужо штосьці. Альбо вось так. І гэта ні халеры нам не дае, таму што яна застаецца 0,33. Ну давай так. Чакай, а калі нешта эксперыментальнае утракнуць сюды? Ну трэба пагуляць. Трэба пагуляць, калі будзе ляцець кепска, то мы ў такім выпадку зменім сабе вось гэта вентылятор гэты на эксперыментальна. Зараз. Сюды пакажыся. Эксперыментальна, во. Яно нам і зведзенне, і падчас роскіду падчас руху роскіду зменшае. Альбо гэтае кола зведзення і хуткасць зведзення у нас будзе. Вось гэтае, хутчэй за ўсё, трэба будзе усталяваць. Што у нас ёсць? 7 гэтых, 11 гэтых, то бок усталяваць будзе можна. Усё? Укамплектаваліся. Пакуль пагуляем так. Странчанскі. А, ёб твою мать. У нас кумулятывы і 330 прабіцця ўсяго. Шайсы. О майн год, 9. Ну, неяк так паспрабуем. Паглядзім, што атрымаецца. Так. Не, шоколад не. Занадта будзем тлуста. Вось так, карацей, на сёння мы скончылі. Ташынрад у нас ёсць у ангары. Вось, калі хто супраць гэтага камуфляжа, пішыце абавязкова, паспрабуем нешта змяніць. У нас яшчэ быў адзін варыянт, які можна было усталяваць. Вось, ну а будзем гуляць, спрабаваць на ім штосьці паказаць на наступным тыдні. Вось такія вось планы, вось такія вось агулам у нас справы. Так, давайте паглядзім, ці ёсць хто жывы яшчэ з нашых шляхетных хлопцаў, дзяўчын. Малаточак сёння гуляе ў Доту другую. Ну то хадзім у госцікі. Усё, Дота другая гэта must have. Так што ўсім добрага настрою, добрага дня. Тыдзень яшчэ не скончыўся, сёння чацвер, не забывайцеся, яшчэ папрацаваць трэба. Мне самому трэба не забыцца пра гэтае. Вось, на сёння мы скончылі з танкамі, і таму, як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Пабачымся заўтра у Евротрак сімулятары. А, і сёння ў абед, нагадаю, яшчэ выходзіць Лара Крофт. Усё. Пакуль.